Так. Вітаю усіх. Зараз перевіримо ще. Подається трохи заголосною. Так. Притишимо криху. Мені подається все ще трохи заголосно. Так. Потім поглядзім, може яшчэ падвыправім, як звычайнае галоўнае меню і гульня могуць адрознівацца па гуку. Вельмі моцна. Вітаю ўсіх. Вітанкі ўсім. Вітаю, Альсевіч. Вітанчыкі. Вітаю. Зараз будзем пачынаць. Я зараз перагляджу, што ў мяне ўсё працуе. Так, у мяне ёсць, я бачу, стрым ёсць. Мы. Гук ёсць, усё на месцы. І яшчэ пераканацца, што відэа правільна ўсё перадаецца. Так, падаецца ўсё на месцы прям добра. Файна. Добра, хутка зараз будзем пачынаць. Давайте крыху распавяду пра гульню, што ведаю, што не ведаю, і выбачаюся трохі за голас. Так, давайте трошки сёння, што мы будзем рабіць. Сёння у нас пятнічны стрым, і звычайна мы гуляем у тое, што галасуюць. Калі вы прыйшлі сюды для Don't Starve Together, то Don't Starve Together будзе ў панядзелак. Дед Максим, магіччык і я будзем разам гуляць у Don't Starve Together. У нас ўжо не першы стрым каапны, і ён проста перанесены на панядзелак. Але сёння, калі ў нас з'явіўся момант, то сёння мы будзем гуляць у The Regreening, і будзем гуляць, пакуль не скончыцца плей-тэст. Па сутнасці, плей-тэст проста абмежаваны лакацыяй. Ён літаральна гэта нават не бета, гэта не дэма. Гэта будзе, дарэчы, назве, зараз можа назву стрыма змяню, таму што яна The Regreening, яна не Regreening. Так, The Regreening. Вось, назву стрыма змяню. Вось. Таму будзем сёння гуляць, пакуль не скончыцца плей-тэст. Я крыху не ведаю, я, можа быць, мы пагуляем, і я не буду сёння, была ідэя ў тым, што я пагуляю ў транзістар пасля гэтага, але гэтага хутчэй за ўсё не будзе, я не ведаю. Учора ўвечары раптоўна ў мяне чамусьці запершыла горла, і я бы лепей пааратаваў на выпадак, калі, каб, можа прыхварэў, можа не прыхварэў. Не ведаю, карацей, трохі не раздражняць горла дадаткова. Таму п'ю цёплую гарбату, нягледзячы на тое, што горача, і спакойна ратую сабе голас. Па гэтай гульні ёсць беларуская мова, нават на старонцы з тым напісана. Так, яна будзе з беларускай мовы прямо на выхадзе. Зараз у нас выбару мовы зараз адсутнічае, таму што гульня, я кажу, яна зараз нават не ў дэмцы, яна зараз не ў раннім доступе, не ў дэмцы. Гэта плей-тэст. Але дазвол на тое, каб стрыміць усё, шэріць, абсалютна ёсць, таму мы можам спакойненька гуляцца, ніякай праблемы. Маўклівы стрым? Не. Будзе нармальны звычайны стрым, просто можа быць не доўгі, мы хутчэй за ўсё патыркаем за Regreening, пагуляемся, колькі дазваляе плей-тэст, я не ведаю, колькі ён вялікі, невялікі. Ракана казала, што абмежаваная лакацыя ёсць, пачатковая, і мы на ёй асноўныя механікі нейкія паглядзім, але на гэтым усё там абмежавана, як бы абмежавана. Вось, а наконт распрацоўшчыкаў, глядзіце, гэта каманда не беларусаў, не поўнасцю беларусаў. Давайте так, каманда усяго 6 чалавек дзесьці яе робіць, так? І проста лідарам каманды з'яўляецца беларуска, якая працавала ў Zaum, то бок удзельнічала ў развіцці Disco Elysium і працавала ў той студіі. Вось, я пра гульню даведаўся ад яе па сутнасці, пра існаванне The Regreening, і мяне зацікавіла, таму што яна выглядае цікава, плюс яшчэ чакаецца беларуская мова, мне плюсы з усіх бакоў для мяне. Вось, прям файная гульня для мяне. Вось, я ўжо казаў, што я не вельмі люблю прасоўваць, я гатовы рэкламаваць штосьці беларускае, проста таму што яна беларуская, але ў той жа момант браць на стрымы ўсё, што проста, ёсць, прапануецца, як бы не, я для сябе лепей. Я гуляю ў першую чаргу для сябе. Як бы у мяне няма нейкай там вялікай цэлі, я не лічу сябе там нейкім чмуральным блогерам. Вось, я гуляю ў першую чаргу ў гульні і раблю тое, што падабаецца. Так, вось. Гульня чэхаў. Яна ў Чэхіі зараз, так.
Гульня беларуска у лідера стваральніка гэтай студыі, і яна рукамі перакладае, так што можна казаць, з удзелам беларусы запусцілі гэтую гульню. То бок это, можна сказаць, гульня ініцыятарам з'яўляецца беларускай. Ось, ну такая штука. Ось, і яны, па сутнасці, вось тое, што робіць, яна і пераклад і зробіць. Ось, яна, па сутнасці, як лідар каманды, можна сказаць. Так, вітаю, танчык, вітаначкі. 185 стрымаў стрык. 185 стрымаў. Дзякуй вялікі, што глядзіце. Дзякуй вялікі. Добранька. Пачынаем. Пакуль выбару беларускай няма, тут увогуле пакуль акрамя у плейтэсце, акрамя англійскай ніяка няма, абсалютна, таму што гульня ў зусім раннім стане. Таму глядзім, яна, вядома, што ўсё можа змяніцца. О, мне адразу шрифт падабаецца. О, я люблю такое, калі шрифты вельмі... Ну, гэтыя шрифты я бачыў, але вось мне падабаецца тое, што адбітка, я не памятаю, як гэтая штука называецца, калі галоўная літара проста адбітая. Вітаю, маленькае насенне. Прыемна з тобой пазнаёміцца, але хто ты такі? Зямля не была такой же самай і ўжо доўгі час. Калі ты паглыбляеш свае рукі ў яе, што ўнутры цябе ўзнікае, якое адчуванне? Так, жаданне новых пачаткаў, поўных магчымасцяў. Глыбокае адчуванне належнасці, быццам бы я вяртаюся дадому. Успышка старажытнай гісторыі, якая зямля шэпча табе. Вось гэта я абіраю. Так. Жыццёвы урок нумар 1 у Італіі. Не купляйце білеты на цягнікі з перасадкамі, вы ўсё роўна спадніцеся на перасадку. Італія знакаміта просто абсалютна тым, што нічога не будзе ў свой час. Ну і Іспанія таксама. Тыпу, абсалютна ўсё, калі людзі скардзяцца на гэты самы, на цягнікі ў Польшчы, цягнікі ў Польшчы дакладна просто ідэальна па раскладу прыходзяць і адыходзяць. Не трэба. То есть спазненне раз у дзень там на нешта там 15 хвілін, гэта лухта. Для Італіі гадзіна гэта нармальна, спазненне гэта звычайнае, тыпу, што вы чакалі. Ось. Яны нікуды не спяшаюцца. Так, зараз, калі ночы сапраўды сталі цёмнымі, чым бы вы дзяліліся каля вогнішча? Першая балада наконт сяброў, аб сябрах, як зрабіць жыццё паўнавартасным. Так, абдымкі, каб прызнаць выпрабаванні, якія збіраюць нас разам, трымаюць нас разам. Так, словы натхнення, каб працягваць расці, не гледзячы на ўсё. Натхнення, давайте. Цікавы падыход. Ну, тыпу, нечаканы пачатак гульні. І тым больш для плейтэста. Ты ведаеце, такая штука, якая выглядае, што яе шмат хто палічыў бы дадаць увогуле, тыпу, ну, дададзім потым калі-небудзь. Але вось прям нават у плейтэсце ёсць. Так, і ніколі не купляйце квіткі на апошнія аўтобусы альбо цягнікі. Вось гэта цікава. А чаму? У Італіі забаронена карміць галубей, бо яны сыруть, дзе патрапіла, і забаронены сыр з лічынкамі. Окей. Сыр з лічынкамі? Я пра такі не чуў, мне можа нават, не ведаю. Так, калі акіяны узняліся і затапілі вялікія гарады, што засталося з табою? Адчуванне, што затопленыя вуліцы ўсё яшчэ жывыя пад гэтымі хвалямі. Другое, як сіла плынь сфармавала новыя ўзбярэжжы. Успаміны аб каралах, якія забіраюць сабе бетонныя джунглі. Мне ўсе 3 варыянты падабаюцца. Я возьму успаміны аб каралах. Так, у Польшчы з гэтым чётка. Перасадка, на якую ты спазняешся, таксама спазняецца звычайна. Ну, тыпу, яно разлічана, бачыш? Ну, тыпу, абсолютно прапланаваная штука. Выбачаюся, чат. Я ўжо казаў, проста больш людзей дадаецца. Вітаю, магіччык, вітаначкі. Усім вітаю, містер Сінкер, з кім не павітаўся, усіх вітаю. Сёння, хутчэй за ўсё, сёння, калі вы прыйшлі на Don't Start Together, то ён будзе ў панядзелак. І мы будзем гуляць, я магіччык і дзед Максім. Мы разам будзем гуляць у яе ў панядзелак. Дарэчы, дзеда Максіма я не ведаю, ён пачуў, не пачуў, але яго трэба папярэдзіць, што ў панядзелак гуляем. Вось, але сёння мы гуляем у Зері Грінінг, гульня ад, скажем так, не той, каб
беларускай студыі, але у галоўнай в этой студыі якраз таки беларуская распрацоўшчыца, і яна якраз таки лідзіць гэты праект, таму беларуская будзе прямо адразу, ну я так разумею, на старце, ну альбо у бліжэйшы час, калі гульня выйдзе, гульня яшчэ у далёкай распрацоўцы, яшчэ, я так разумею, шмат працы, але вось яна ідзе як бы распрацоўваецца і ідзе ў працэсе. Вось. І яшчэ сёння, хутчэй за ўсё, быў план, што мы пагуляем у Зергринінг і скончым транзістары, але ў мяне нешта запершыла горла учора, і я баюся, што яно будзе зусім у ніякім стане пад канец стрыма, таму мы, можа быць, пагуляем у плей-тэст, і я на гэтым скончу, то бок у транзістар мы гуляць не будзем, просто каб захаваць сабе горла, каб не згубіць яго. Так, калі цягнік аптоўзы, то спазненне цягніка — гэта твае праблемы. А вось мне ўсё яшчэ цырка сумарцу, зразумеў. Мне пытанне. Усё яшчэ мне цікава, чаму не садзіцца на апошні цягнік. Мне вельмі цікава, чаму. Так. У рэштках вы знаходзіце нейкія старыя кнігі. Якую вы захавалі? Так, вугаль і наступствы. Уздым і падзення бессардэчнага Вінса Харпера. Так, вяртанне зямлі, практычныя гайды для калектыва, для супольнасці прывязан Earthbound. Трэба падумаць бы, як гэта перакласці, але добра. Зямельнага супольнасці? Не ведаю. Не ідэальна. Так, этыка награваючагася сусвету. Блин, гэта вельмі актуальна. Сёння цеплей становіцца, на выходных будзе ўвогуле спёка, таму я прям адчуваю награваючыся сусвет. Адказнасць і змена клімату. Давайте вось гэтую возьмем. Мяне зараз яна рэзаніруе больш за ўсё, я сяджу і пераграваюся тут. На здзіўленне ў Венецыі за 4 дні ні адзін аўтобус лодка не спазніўся. Мне падаецца, Венецыя, у прынцыпе, я скажу, яна не зусім Італія, на мой погляд. Мне падаецца, яна не зусім Італія. Чамусьці. Мне такое адчуванне, яна і гістарычна даволі доўга была, як бы не частка Італіі асобна. Вось. Але яны іншыя. Вось. Венецыя іншая. Мне падаецца, калі ты на поўдзень, чым далей на поўдзень будзеш забірацца, тым больш верагодна спазнення. Вось. Які твой самы улюбёны артефакт са старога сусвету? Так. Самаруч зробленыя, не самаруч, руками зробленыя драўляныя інструменты. Так. Трошкі я ведаю, чаму вось гэты выбар быў зроблены. Глядзіце, трохі умятая палова дыска шара, якая ўсё яшчэ адлюстроўвае святло. Я ведаю, чаму было абрана, я разумею. Такая складаная унутраная спасылачка чалавеку незнаёмаму з імі атрымліваецца, ніяк не падказала бы. Так, приветовая стужечка. Давайте вось дыскашарим, то без вариантов просто. Что я яшчэ буду абіраць? Коп суперзорка. Коп суперзорка выходзіць на справу. Так, ваша ідэальная будучыня ў сусвеце гэта светлая і поўная надзей. Дзікая і паэтычная. Збалансаваная і укаранённая, калі гэта мае сэнс. Давайте дзікая і паэтычная. Вось так вось. Так. Twilight Arcane. Окей. Гэта у мяне класы ёсць. Гэта менш за ўсё я чакаў бы гэта пабачыць. Так. Паўночная аркана. Літаральна гэта класы. Сонечны ахоўнік і Rootbound. Вось укаранёныя, прывязаны да зямлі. Стартавае насенне, старажытнае, пакуль што залочаная магчымасць, гэта рэальна тое, што будзе перкі, якія будуць даваць. Crimson Boon, Shining Boon. Давайте сонечнае. Сонечны ахоўнік будзе. Жонка аднойчы набыла перасадачны квіток у Гішпаніі з аднаго цягніка на другі, які быў апошні. Цягнік спазняўся, і было каля 50 секунд на перасадку. Я зразумеў, перасадка на другі цягнік, які будзе апошнім. З-за таго, што ўсё спазніцца, ты можаш проста прыехаць пазней, чым твая перасадка, і твая перасадка проста ўжо ўехала, і ты сядзіш ноч.
Так. Можа, не зусім Італія, але гэта не перашкодзіла ім адмяніць наш цягнік. І толькі на інваліні я даведалася, што трэба сесці на іншы цягнік, а наш будзе чакаць нас праз пару прыпынкаў, увогуле тая яшчэ прыгода. Італія мае свае нюансы, так. Мы сланечнік. Мне падабаецца. Мне падабаецца. Я бы хацеў, ведаеце, хаця б, ну, Rootbound. Мне чамусьці назва не падабаецца. Я хацеў бы... Мне падабаецца ось Twilight Arcane, але мне строй не вельмі падабаецца. Я бы яго хацеў, ну, каб ён быў такі, ведаеце, шэра-чырвоны, а не проста чырвоны. Ось. Сланечнік, ён прям нейкі вось, ну, ведаеце, тыпу, тут занадта мне можа быць шмат колеру. Я думаю, калі б рукавы былі белыя, альбо была тэматыка такая, тыпу, больш шэрасці, ось, яно візуальна бы мне больш падабалася. Але вось гэта такі вельмі разнастайны строй. Ну і Rootbound. Rootbound даволі такі добренькі, але нейкі зусім нейтральны. Зусім нейтральненькі атрымліваецца. Такі вельмі мякенькі. Ось, давайте вось гэтым, мне сама да душы бліжэй. Так. О, вітаю, Вірі. Лайма, гэта, я так разумею, гэта жанчына. А мы Вірі. Магчыма, зараз даведаемся. Падайдзі бліжэй, даражэнька, дай ка мне паглядзець на цябе. Так, добранька. ВСД скокі ёсць. Не халеры сабе. Добра. Больше не паказваць? Не, давай, паказваць, няхай што-небудзь распавядзе. Чипер. Ты выглядаеш лепей сёння. Так. Я зноў жа, як звычайна я перакладаю, я просто першыя словы, якія ў галаву прыходзяць, тыя і кажу, каб не затрымліваць. Так, у нас атрымаўся добры прагрэс з нашым маленькім садам. Ты так не думаеш? А я знайшла штосьці, пакуль я прыбіралася. Старую кнігу Earthbound Book. Блин, мне бы... Я просто не думаю, што ёсць прям адпаведнік ідэальны. Я думаю, што гэта трошкі звязана з гісторыяй сусвета. Трэба... Ну так. Но гэта па сутнасці звязана з зямлёю. Калі проста. Як біць. Я зараз навучымся. Ось, даволі беларускі строй, як на мяне. Гэта самае першае, які Crimson штосьці там, ну, тыпу, начны такі. Ось гэта, ён такі нейкі збалансаваны. Яго і колераў хапае, і ён неяк адрозніваецца. Старая кніга Earthbound. Нашы продкі рабілі добрыя запісы аб тым, як дапамагчы жывёлам выжыць. Там быў напісаны рэцэпт, месца для... Як это? Як жа, ну, хэбітат? Месца выжывання, тыпу, сховішча матылёў. Так, ты мне дапоможаш прынесці трошкі матылёў? Тебе прыйдзецца зрабіць гэтае сховішча, ачысціць зону, ну, плошчу і падрыхтаваць зямлю. Так, возьми гэты мэтак. Я нават не ведаю, што такое мэтак. Мэтак? Я не ведаю, што такое мэтак. Мэтак. Гэта тыпу як кірка, але, ведаеце, такая для зямлі. Матыга, карацей, гэта проста. Ось так. Так, яна выглядае як матыга. Ну, такая матыга больш як кірка, таму што матыга можа быць больш доўгая ручка, але гэта такая з кароткай ручкай. Даволі дзіўная. Добра, окей. Цапка. Цапка яна? Так, цапка. Я просто, выбачце, зараз для мяне новыя словы. Цапка. Прылада. Так. Яна так, але візуальна не тое. То бок, калі я мэтак шукаю, то мне паказвае іншае. Што цікава. Ну, то бок, яна не так выглядае. То бок, яна не зусім як цапка. Яна, хутчэй, калі загугліць мэтак і вы паглядзіце малюнак, ну, тыпу, фоткі, то яна будзе гэта самае. Яна будзе як літаральная кірка, хутчэй. То бок, яно, ну, візуальна адрозніваецца. Хаця, халера яго ведае. Прынамсі, пярэднік ўжо яскравы элемент строй беларушчыны, і рукавы кашулі сабраныя, падаецца, таксама. Фрызура штось японская, элементы на грудзях, падаецца, чэшскія. Цікава, цікава. Мне просто, я абсалютна не магу злавіць вось гэта моманты візуальныя. Ось, я магу толькі больш агульны настрой, тыпу, злавіць. Так, добра, будзе цапка. Капанічка. Не, я думаю, я ніколі не бачыў ні ў кога такога інструменту, які я пабачыў, калі нагугліў мэтак.
Ось. Давайте будет цапка. Так. Пачни прибираться, а я буду крафтить. Слово першае. Вось, бачыце, вось гэта малюначак, бачыце? Яна нагадвае, і гэта літаральна мэтак. Вось гэта, які яна сказала, то бок яно, бачыце, яна не зусім цапка. Цапка яна звычайна аднастаронняя, а гэта літаральна падобна на кірку. І бачыце, яна яшчэ кароткая. То бок яна не доўгая ручка, што для мяне трохі дзіўна. Я бы не вельмі зручна калупацца ў зямлі, на мой погляд. Вось. Каб прыбраць смецце, аберыце цапку і націсніце левой кнопкай мышы, каб прыбраць смецце. Добра. Скарыстайся цапкай, каб прыбраць смецце, рэшткі і мёртвыя лісця. Ну, не лісця, а шрапсы, гэта кусты. Калі вы калі-небудзь згубіцеся і не ўпэўнены, што рабіць, бла-бла-бла, дзённік. Зразумеў. Так, я літаральна могу ўсё што заўгодна тыркаць. Давайте. Я тут сцежку прыбяру. Давайте. Усё. Што можна яшчэ раскалупаць? О! Я магу прям яшчэ і зямлю адразу апрацоўваць. Я раблю не тое, што мяне пыталі. Я абсолютно, мне патрэбна ўжо з бабцей паразмаўляць, але я хрен забіў, што мне працэс падабаецца. Ага, а гэта я кранаць не магу. Добра. Яно прям змяняе курсор яшчэ, паказвае, дзе можна рабіць штосьці, дзе нельга. Окей. Толькі там не вельмі відавочна, там трошкі ледзь бачна. Хаця гэта не прынцыпова, калі ўжо ведаеш, што рабіць, оно і не важна. Я не раскалупаю, потым будзе клін. Стой, окей, добра. Так. Своечасова вере, я скончыла рабіць гэта сховішча для матылёў. Ты ведала, што яйкі матылёў выглядаюць як маленькія фрукты? Што? Нам лепей так іх не есці. Так. Butterfly eggs. Лол. Я не ведаю, як яны выглядаюць, я зараз загугліў. Гэта нечакана. І не помню, што я іх бачыў. Не, можа быць, і бачыў. Цікава. Блін. Прям цікава. А яны прям розныя ёсць. Тут адно... Ёсць яйкі, якія падобныя на шестерні. Літаральна шестерні. Я не ведаю, блін, это просто неяк прям дзіўна. Я зараз, бачце, я столькі сабе ўсяго даведваюся. Я ўсё перакапала, а калі далі заданне было ўжо няма чаго. Блін, ну, можа быць, ну, так, зараз сабе залочыць. Так, нам лепей іх не есці. Вазьмі гэта сховішча і размясці яго дзе-небудзь паблізу. Добра, калі размяшчаеце сховішча, упэўніся, што, каб звяртаць увагу на межы яго. Яны паказваюць, колькі месца будзе ў жывёлак. І размешчана добра. Можна пабачыць, як яны будуць расці, так? Ну, добра. Дзе яго? А дзе, я так разумею... ну вось, мне паказвае... Ага. Яно будзе звязана толькі вось з гэтымі. І тут будзе мала. Давайте вось каля яе прям тады. Вось такое. Раслінак, і там не хапае яшчэ ежы. Сховішча ёсць, бяспека ёсць, але ежы не хапае. А чаму ён так неяк? Ага. Блин, і оно неяк быццам бы за мышкай нармальна не сочыць. Зараз. Ну? Пытаецца, я зламаў крыху будаўніцтва. Вось. Аднавіў і зараз жыве. То бок калі я мышкай уважу, яно, тыпу, крыху ламаецца. Вось зараз я зламаў па сутнасці, бачыце? Тыпу, яно неяк не жадае... не, вось, стала зараз, але час часу не жадае. Так, усё, давайте вось так. Добра зроблена, Вірі. Нашы матылі патрабуюць пэўную колькасць ежы, каб расці вялікімі і моцнымі. Нам патрэбна пасадзіць гэтыя раслінкі для іх. Але зямля занадта жорсткая зараз. Наша маленькае насенне не мае ніякага шансу, каб выпусціць свае карані.
Нам патрэбна яе разбіць і мне люблю, калі з тэкстам гуляюцца. Мы у Pentiment, по-моему, такое, ну, Pentiment, по-моему, называлася так. І вось гэтыя моманты, вось у яе у гэтым самым яшчэ Slay the Spire, якое з апошняга, калі тэкст перадае настрой. Ведаеце, калі словы маюць агучку. Ведаеце, калі тэкст мае агучку. Просто з-за таго, што дадаюць анімацыі, вось такія мелкія. Так, мы разаб'ем, і ў месца, якое мы зробім, жыццё зможа прарасці. Карыстайся цапкай, якую я табе дала, каб падрыхтаваць зямлю. Добра. Падрыхтаваць зямлю. Так. Гэта мы ўжо натыркалі. А вот. Оп. Так. Добра. Мой дзед даў мне гэтую цапку, калі я была прыкладна твайго ўзросту. Ён пасадзіў шмат дрэваў, каб зрабіць цень для незнаёмцаў. Так, трымай цапку. І дазволь ёй садзіць жыццё там, дзе ты ходзіш. А зараз наконт гэтых кветак. Тут. Вазьмі гэтую баскет. Боже, слово вылетело з галавы. Карзіну. І сабрай. Усё, каб вы разумелі, як звычайна, у мяне просто ў пятніцу польская яшчэ занятак польскай, у мяне ў выніку абсалютна кошык, вось, дзякую вялікі, у мяне абсалютна ламаецца галава з перакладамі. Так, кошык, і збяры трохі насення з нашага саду. Карыстайся цапкай, каб пазбавіцца ад раслін. Гэта дасць табе таксама насення. Але з дастатковай цярплівасцю расліны будуць узгароджваць цябе з вялікай колькасцю насення. Расліна дазволіць табе, ну, як это, скажа табе, калі яна будзе гатова, каб падзяліцца сваімі падарункамі. Это такое адчуванне, што яна нават зяе жыццём. Так. З кошыкам вы можете збіраць насенне ад дарослых раслінак. Вы можете пабачыць, што раслінкі ўжо іх можна абіраць, просто паглядзеўшы на зянне вакол іх. Добра. Так. Добра, збіраем лут. Давай сюды. Оп. Оп. Это яно, так. Яно якраз такі інфармацыя, якой не хапала, гэта вось гэты дандалайн. Пум. Усё? Так, усё. Што за маленькае, цудоўнае маленькае насенне, якое ты знайшла, Вірі? Зараз раслінкі, зараз пасадзі гэтае насенне блізка каля матылёў, каб яны знайшлі яго пасля таго, як яны вылупяцца з сваіх коканаў. Мы не хацелі бы, каб гэтыя згубленыя матылі заснулі перад тым, як яны знойдуць ежу. Так, правильно? Так. Ну так, я уже... Каб даведацца, якім расліны патрэбныя жывёлкам, памятай, правер, ось я гэта ўжо праверыў, і я ўжо гэта зрабіў, так. Кожнаму сховішчу патрэбна ежа. Ага, тут расліны альбо гэта самае, боже, прэй. Чаму? Не, я ведаю чаму. Это таму, што гэта самае. Такі дзень. Ахвяра. Не ахвяра, здабыча, вось. Здабыча альбо расліны. Сховішча. Раслінкам патрэбна для камфорту і абароны, і бяспека, ад любых пагроз. Так. Для небяспечных жывёл бяспека адзначаецца агульным перакрыццём тайлу паміж... зразумеў, паміж здабычай і паляўнічага. Не прэдатар, не паляўнічы. Зараз. Слово. Абсалютна драпежнік, вось. Словы не ідуць сёння абсалютна. Так, добра. Узяць насенне. Гэта я ўжо зарабіў, але давайте дададзім. Вось оно было лішняе, але няхай. Так. Расліны як вопратка, але для зямлі. Яны дазваляюць яе абараняць ад элементаў, у сэнсе ад асяроддзя. І гаворачы пра гэта, сонца нам даволі дапамагала апошнім часам. Наше маленькае насенне патрабуе пэўнае... я не прачытаў, неправільна прачытаў. Наадварот, яно трошкі перашкаджала.
Нашему маленькому насенню патрэбна трохі вады, каб вырасці. Возьми-ка гэтую лейку. Добра. Блин, я люблю, калі такое робіць. Так. Найдите на раслінкі. Угу. Добра. Взять, напоўніць і паліць. Яна выглядае старой і пабітай, але яна ўсё яшчэ трывалая. Так же самае, як і я. Не здаецца. Добра. Зеленыя месцы на зямле азначаюць, што раслінкам патрэбна вада, інакш яны высахнуць і памруць. Так. А як мне... О, ось. А, я націскаю і трымаю. Все. Пум. Ось тут не хапае вады. Тут усё цудоўна па вадзе, так? Ось так. Нормально. Падыдзе. Тут полностью сухое. Ну і тут нормально так само. Добра. А потым коровку заведем, просвечкоў, козу. Ну, заживем. Паліць 3 расліны. Ну, я паліў просто тому, что мне сказали. Как бы необходимости не было. Добрая праца, Вірі. Зараз мы можем вернуть мою самую улюбленную жывёлку. Да просто улюбленную жывёлку. Так, нам патрэбна апошняя рэч. Это что зараз за імба была? Гэта хітрык я навучылася ад старога сябра. Так. Сховішчы дазваляюць стабілізировать асяроддзе вакол іх, калі сховішча аднавілася, ну, вярнула жывёлак, яно само паклапоціцца аб сваім асяроддзе. Калі вы прыбярэце раслінкі, якія ім патрэбныя, гэта дэстабілізіруе сховішча. Добра? Так. Таксама сустракалася з ёй вельмі даўно. Так шмат часу прайшло з таго часу. Добра, я просто рэмблінг. Божукна. Чаму складана? Чаму мне складана? Не, паўзучы. Не, Google не падказвае зусім не тое. Ну, карацей, яна скардзіцца, вось. Просто мармыча скардзіцца. Не звяртай на мяне ўвагі, Віры. Гэта быў сёння доўгі дзень. Давай-ка пойдзем адпачнем каля вогнішча. Опанькі. І ноч. О, можна сабраць. О, то бок, калі было напісана, што можна абдымаць усіх жывёлак, я не падумаў, што гэта літаральна ўсіх, нават матылёў можна на пальцы садзіць. Бачыце? Бачыце, што адбываецца? Так, добренько. Можна сабраць насенне, правильно? Кошык. Не? А чаму яно ж сяе? Альбо гульня такая, типу, хопіць. Ну, добра. Так, вогнішча. Дзе ты вогнішча? Вось оно значно. Чухай матыля, ну. Так. Тебе заўсёды есть з кім пасядзець каля твайго вогнішча. Так, калі скончваецца дзень, вы можете сустрэць іншых каля вогнішча. Размаўляйце з ім, каб пачуць іх гісторыю. Сусвет уначы адпачывае, расліны не растуць, вада не выпарваецца. Павінны скончыць ваш дзень у вогнішча, каб пачаць наступны дзень. Добра, зразумеў, гэта у нас момант адпачынку. Добра. Ветры змяняюцца, так? Няўжо крумкач... Ці крумкач чуў аб тваіх малітвах? Давай будзем спадзявацца, яна прынясе добрыя навіны. Паэтычна як. Я просто зараз думаю. Ну, просто яна кажа добрыя, типу, хвалі на сваіх крылах, але, па сутнасці, добрыя навіны на сваіх крылах. В сэнсе. Так. А што? А мне сказалі, што ўжо ўсё. Скончыць дзень. А што, ні з кім больш нельга паразмаўляць? Тут яшчэ можна тыркнуць. Окей, скончыў дзень. Канец першага дня, 2 расліны пасаджаны, абярыце ўзнагароду, насенне, розныя матэрыялы.
Давайте насенне, пакуль у меня такого мало. Так. Добра, конец дня. Уначы была навальніца. Але дождж так і не з'явіўся. Так, добра. Замест гэтага вятры прынеслі пыл. Іу. А можна не? Можна мне вернуть назад зелененькое ўсё? Так. Бабка, кажи мне. О, Вірія, наш колодец засох. Что? Можно... Что такое? Магчыма, пясок спыніў ваду, ну, блин, ну ён же не халера, не, он просто перасохший колодец, гэта прям жесть же, ну, сам по сабе, это значит, что под зямлёй вады няма. Скончылася. Дарэчы, учора абсалютна жонка паглядзела відэо пра баброў вось у Польшчы, і карацей, бабры ратуюць Польшчу насамрэч, хоць яны і шмат якім фермерам перашкаджаюць, але яны літаральна ратуюць Польшчу, таму што, каб вы ведалі, раней Польшча была такая ж балоцістая, як Беларусь, так? Зараз за вялікае, ну, тыпу, распаўсюджанне фермерства і ўвогуле ўсяго, дарэчы, я магу зараз одну штуку перанесці. Вось, па сутнасці, у іх падзасохла, ну, у грунтовыя воды сталі, ну, вельмі малая колькасць. Калі верыць відэа, то колькасць грунтовых вод у Польшчы на ўзроўні Кіпра і Мальты, каб вы разумелі, гэта выспы у моры. То бок, прям месцы, у якіх грунтовых вод павінна быць мала. Вось такого ўзроўню зараз Польшча. Хотя, ну, по ее не скажешь визуально, але грунтовые воды, есть такая проблема, что грунтовые воды могут просто, блин, подвысохнуть. И бобры робяць больш, чым усё намаганні людзей, так? Усё намаганне ў Польшчы тое, што робіцца, бобры робяць у 4 разы больш і бясплатна. Ну, типу, бясплатна ў сэнсе выдаткі толькі на пашкоджанне, якія наносяць. Вось, але гэта ўсё роўна танней, чым ну, типу, яны робяць больш карысці, чым праблем ствараюць. Це такая цікавая штука. Так, магчыма, пясок спыніў ваду, і яна больш не цячэ. Час ад часу прыродзе патрэбна трохі невялікі дотык, і я ўпэўнены, што мы можам аднавіць яго. Калі ты знойдзеш крыніцу і пабачыш, што кроў, крумкач, гэта па сутнасці якраз такі называюць надвор'е, так, начное, я так разумею. Што там крумкач нарабіла, яна пра яе кажа. Okay. О, я магу прыбраць? Не магу. Дарэчы, цікава, пясок тут нагенераваўся, ён на краю. Дзіўна выглядае. О, я магу камеры яшчэ крутіць. Добра. Так, гэтыя калені ўжо не такія гнуткія раслінкі, як яны раней былі. Але ты маладая і... Ну, карацей, гэта таксама прыметнік для расліны, тыпу гнуткая, ну, па сутнасці. Знайдзі шлях вярнуць ваду, каб наш калодзеж зноў змог даваць вады. Для гэтага выпрабавання табе патрэбна крыху дапамогі. Так. Pondered. Словы. Працавала. Ну, можна не тое слово. Абдумвала. Вось, абдумвала. Я думала ўсю ноч, а я думаю, што дастаткова дарослая для гэтага. Дзень, калі ты да мяне прыйшла, я атрымала гэты падарунак. Ну, калі ты да мяне, ну, яна не прыйшла, яна хутчэй за ўсё зусім маленькая трапіла. А ў дзень, калі ты да мяне трапіла, мне быў даны гэты падарунак. І зараз надышоў час, каб я перадала яго табе. Дай мне сваю руку. Оп. Так. Вось гэтая здольнасць, якая яна прарошчвала адразу вялікую колькасць. Вы атрымалі зараз здольнасць, і зараз пайдзі паспрабуе на бліжэйшай раслінцы. Так, добра. Здольнасць раз у дзень можна толькі карыстаць. Добра.
што яшчэ ёсць? Эмоткі, праца зямлёю. О, можна... Тут будзе механіка вады. Слухайце, гэта Тімберборн, карацей, зараз тут пачнецца, падаецца. Таму што тут ёсць, тыпу, праца зямлёй, спецыяльна перанакіроўваць ваду. Гэта літаральна Тімберборн зараз. І гэта, ну, тыпу, зараз пачнецца. Яно, ну, ніяк. Тыпу, ідэі пэўныя. Добра, давайте якая здольнасць. Опанькі. Не настолькі моцна, як у яе, але ўсё роўна. Так. Куды бы ты не дзе бы ты не датыкнулася, жыццё будзе ажываць. Так. Жыццё будзе прарастаць. Вось так. І за працу, якую ты робіш для сусвета, твае здольнасці будуць становіцца ўсё мацней. Okay. Пакуль ачышчаеце смецце, камяні і іншыя штукі, здольнасць будзе перазараджацца. Вось оно, дзе можна было сабе засофтлочыць. Так, наши продкі паклапаціліся аб гэтай зямлі з The Departure, з адпраўлення. Я так разумею, той момант, калі вось якраз такі акіяны затапілі гарады. Я спадзяюся, што ты аб гэтым паклапоцішся таксама. Так. Возьмі гэта насенне, якое сабрала з саду. Калі у вас добра. І зараз вона така хопа мост. Ну, я так, було б смішно, коли б вона підійшла і так. Яна опустила мост до того, як дотикнулася до пола. Було б смішно, коли б вона підійшла просто ногою така. Хірак. Так. Добре, відправляємося далі, правильно? І мені перезарядити можна зараз здольність, скоріше, пожидаю. Добре. А, так, почекайте-ка, мені подається, там можна упасть, я тоді собі перешкоджати буду, правильно? Час іде, правильно? Так, іде. Так. Опаньки. Вітаю. Ти чого тут сидиш? Здоров. Кромкач. Дякую тобі, маленький чоловік. А я не розмовляю тут. Але я і так збирався самостійно вибратися, відомо. Редко можна побачити твій народ, ну, ваших, покидати безпеку ваших Earthships, земельних кораблів. Цікаво. Кау-кау, мазафака. Тут потрібна вода, а тут є старая water tank, ну, короче, это хрень для заховування води на паўднёвы сход, это отсюда. О, засохлый колодец, ты кажешь? Магчыма, я могу дапамагчы табе з гэтым. Знайдзі мяне каля бліжэйшых руін. Добра. Пілон знайсці рэчы. Опанькі. Вось там. Ага, гэта вось пра гэта гаворка. Але мне, каб туды трапіць... Як я ўвогуле там штосьці зраблю. А, так ладно, я ж скакаць магу. Я зразумеў. Во, вось пра яго гаворка, не? Давайте наберем воды. Травка? Где травка? А, вось, так ладно, там есть крыху. Промастилася крыху. Так, что у нас тут? Давайте рецепт. Угу. Пачатковые сховішча для еўрапейскіх гэтых самых зайцатрусаў. Так. А як мне до цябе добрацца? А, траўка ў сэнсе, гэта літаральна па ёй можна залезці? У гэтым сэнсе? Гэта невідавочна. Так, это мне не прыйшло ў галаву ўвогуле. Я шукаў дзесьці... Я забыўся ўжо пра тое, што скакаць можна. Так.
Твоя бабка верыць у тое, што я адправіў гэтую пясчаную навальніцу. Так. Это было толькі невялічкі подых. Нават я не ведаю, як зрабіць з подыха бризлет. Подыхнёк. Подых... Вода? Так, вядома. Я толькі збіраўся пра гэта сказаць. А як... Блін. Квіт про кро. Блін. Гэта... Мне падабаецца. Глядзіце, квіт про кво, гэта лацінскі выраз і паслуга за паслугу. Але ён, ну, каламбуры. Складаны з каламбурамі. Квіт про кроу. Паслуга за паслугу. Але паслуга, типу, неяк у крумкача пераўтварыць, таму што ён пра крумкача потом кажа. Блин, не, ну типу добра, што беларуская, але гэта вось гэтыя выразы ўсе, гэта такая хрень, над якой трэба прям пасядзець падумаць, не на хаду перакладаць на стрыме. Вось моя прапанова. Аднаві тых самых сховішча зайцатрусаў і абяцай, я абяцаю, што магчыма, я падумаю аб тым, каб табе дапамагчы. Што ты маеш на ўвазе, ты не ведаеш як? Не, я уже ведаю як, я толькі што сабраў там. Так. Ну, без рук я не ведаю, як гэта зрабіць. Я не магу гэта зрабіць. Навошта мне пытаць чалавека, каб ён дапамог мне? Ты шукала гэта, там пашукаць, ты спрабаваў пашукаць гэтай тайм-капсулы? Я не ўпэўнены на капсулу часу, ведаеце, калі тыпу рэчы захоўваюць на шмат гадоў, закопваюць. Так, ты не спрабавала шукаць гэтыя там тайм-капсулы, якія вашы людзі пакінулі? Так, ну і вось оно азначана, і там справа якраз яно было відавочна. Пасля таго, як навучыся рэцэпт, можаш пашукаць у смеце у пошуках інгрэдыентаў. Я пабуду тут, пакуль ты спрабуеш даведацца. Так, добранька. Каб скрафціць прадметы, прададзіце і да варштата, і папрацуйце на ім. Так. Можна знайсці. Добра. О, там можна будзе штукі ўнутры дому ставіць. Добра, сховішча зрабіць. Хай самі свае каламбуры перакладаюць. Ну так, это няхай будзе не моя праблема. Таму што самае складанае гэта калі пачынаюцца гэтыя каламбуры, якія проста... Калі іх тлумачыш, яны не смешныя ўжо. Ну, вось такая праблема. Блін, реально ўсё засохла нахрен. Жесть. Так. Вось. Мне капае кампоста, старога дрэва, металічных запчастак і металічнай трубы. Добра. Пойдем шукаем яшчэ. Ну так, это ўсё прям пераўтварылася ў нішто. Памерлі раслінкі. Абзда. Давайте металёвае смецце вось гэта. Заміксаванае. Усё пазбіраем. Бутэлькі, кампост. Цвікі. О, яшчэ і самі прадметы завіліся. Так, дарэчы, спрацавала як па гадзінніку. Другі цягнік таксама спазніўся, там мы на яго паспелі. Ідэальна. Я кажу, яно, типу, калі у такой сістэме, калі хтосьці пачынае штосьці пачынае паспяваць, вся сістэма ламаецца. Той момант, калі яна не можа ўжо працаваць правільна, так што я віншую з перамогай і трапленнем на цягнік. Можа, новых мемаў атрымаем, як з рычайкай. Рычайка проста цуд. Я паўсюль буду піхаць гэта. Просто нічога не ведаю. Мне вельмі падабаецца, як рычыбой было перакладзена. Так, мне можа хапае ўжо? Тыкню інвентар, там можна знайсці даведнік з апісаннем, што з якога смецця можна атрымаць. Окей, добра, пагляджу яшчэ. Так, мне не хапае кампоста, металічных запчастак і металічнай трубы. Так. Вось тут типу кампендіум. Не, гэта не тое. Гэта не тое. Дзённік. Не тое. А дзе? Типу вось, зразумеў. Вось, металічнае смецце,
Зміксаванае смецце. З міксаванага смецця, дарэчы, я не атрымаю тое, што я шукаю. Кампост толькі. Але мне Пачакайце, мне кампоста якраз таки не хапае. Так, мне не хапае кампосту. Старое дрэва. Мне драўляныя даклады не патрэбныя. Кампост можна з гэтага атрымаць. Дарэчы, можна сухія дрэвы яшчэ. Мяккае смецце, камяні не патрэбны, гэта не патрэбна. Ну, карацей, металёвае смецце трэба шукаць. Ці оно мне патрэбна. Так, тут раслінкі... Пачакайце, раслінкі чахнуць. Вітаю, гэта ў гульне будзе беларуская, бо я блытаю. Так, у ёй будзе, чакаецца. Ну, я не помню, што прямо на выхадзе, але яна дакладна заяўлена ў Steam і дакладна будзе зроблена ў пэўны момант. Гэта 100%. Так, гэта змяшанае, а нас цікавіць не мяккая, не, нас метал чакае. Дзесьці металёвая павінна быць. Гэта металёвая, правильно? Не, гэта заміксаваная. Падаецца, у падказках гэтага не было, я выпадкова натыкала. Ага. Вось, металёвая. Всё, знайшоў. Бо, калі зробім яму... Ну, зробім сховішча для гэтых самых. Для зайцатрусаў. То нам у выніку дапаможа з вадой, а то у нас калодзеж перасох. Я не ўпэўнены, што мне дастаткова ўсяго. 9 трубы, кампоста не хапае яшчэ дакладна. Металічных запчастак, магчыма, хапае. Так. Кампост трэба. Метал, вось металу да халеры, дарэчы. Ну, давайте на усялякі яшчэ некалькі металаў забяром, калі на выпадак, калі я не забяру дастаткова. Так. Змяшанае можа быць не тое. Лишнее. Добренько. Давайте вернемся, проверим, чего яшчэ не хапае. Можна кампост з драўляных яшчэ здабыць. Там драўляных некалькі ёсць. Вось гэта. Бо з яго кампост можа упасть. Не упаў. Вось кампост трохі з'явілася. Ой. Выкапаў. Яшчэ кампост. Але гэтага ўсё роўна недастаткова, гэта мала. Мне патрэбна больш кампосту. Запрашэнне я не аддаў, у мяне яшчэ 2 запрашэнні ёсць. Калі вам цікава плейтэст за регринінг, вы можете прямо зараз у чаце напісаць. Я вам прямо зараз яго вышлю. Вітаю, Метагоры, вітанчкі. Я зараз пагляджу, яны не зніклі ў мяне. Просто у мяне павінна быць, у мяне выдалі 3. І у мяне, можа быць, яны яшчэ ёсць. Так. Блин, яна чамусьці знікла. Я не магу тыркаць іх яшчэ. Ну, я зараз з тым зайшоў, і чамусьці я не магу тыркаць яго. У мяне была кнопка, типу, падзяліцца, а зараз я нешта не бачу. Дзіўна. Ну, карацей, чамусьці яно, типу, з'яўляецца і знікае. Я не вельмі магу распавесці, чаму і як яно працуе, але, па ідэі, даты іншыя указаныя. У мяне гэтая кнопка пагуляецца ў плейтэст, з'явілася пазней, чым чакалася на нармальны такі срок. І зараз зніклі квіткі, якія можна даць. Нагадай, ты атрымаў Мафію Definitive Edition? Так, это я. Так, яна ў мяне. Так. Мне не хапае кампосту. Давайте яшчэ крыху. Дзе там яшчэ раз кампост можна здабыць? Так, вось раслінкі, гэта я ўжо ведаю. Мікс, пясок. Але... не, пясок я таксама магу прыбраць, так? Вось. Можна і пясок прыбраць. Мне патрэбна зміксаванае. Давайте тады забяром яго. Вось яшчэ сухое раслінне. Цудоўна, і ўсё, просто ніадкуль слова бяруцца. Так. Зямлю можна капаць. Так, зямлю можна капаць, а я ж не атрымаю. У сэнсе, я ж кампост не атрымаю ад гэтага. Ну, типу, яно ж не дае. Тое, што я вось так раблю, гэта ж не дае мне ніякіх ресурсаў. Не, пачакай, дае. Ты паглядзі-ка. Реально? Окей, ладно.
Часам кампост бывае, так я не чакаў, што гэта рэсурсы дае. Mafia Definitive Edition. На Mafia Definitive Edition адпраўляецца 5000. Дзякуй вялікі. Там, дарэчы, у Definitive Edition адразу комплектам ішла... Я гэтаму я трохі здзівіўся, але яна ідзе і арыгінальная мафія, то бок класічная. Яны дзве, то бок атрымліваецца ключик 1, але і Definitive Edition, і Mafia 2 адразу. Не трэба, каб яна ў цябе доўга ляжала. Згодны. Таму што хацелася бы, але яно, тыпу, занадта доўга. Так. Вось. Усё, мне хапае. Зараз у нас будуць зайцатрусы ўсе. Ёсць. Пум-пум-пум-пум-пум. Яго сюды куды-небудзь перанесці. І мне патрэбна для яго, для зайцатрусаў патрэбна... Блін, не да галеры месца ім патрэбна. Але давайте, ляснем дзесьці паблізу, таму што у нас, экасістэму патрэбна зрабіць. Так, бяспека ад лісаў, добра. Звычайная трава, і там яшчэ, божух нам, дзюмхаўцы і штосьці яшчэ невядомае, беленькае. Яшчэ не ўпомню, што гэта такое. Белы кловер, белы клевер. Добренька. Мне патрэбна тады... Я так разумею, перакапаць гэта, таму што ўсё гэта... не, што... Dandelion. Яны ёсць. Добра. Dandelion. Іх шмат. Добра, потым паглядзім, нешта прыдумаем. Звычайная трава. Вось гэта. Оп. Тут яшчэ травы падрыхтаваць. Дзве патрэбна, правильно? Дзве ёсць травы. Яна яшчэ пакуль расце. І белы клевер. Раз. Два. І белы клевер пойдзе. Раз, два. Правильно? Так, і паліць. Это ўсю справу. Так, тут все нормально. Ну і далей толькі спадзявацца, што яно вырасце, правильно? Я магу, канешне, зараз скарыстацца здольнасцю і паскорыць гэты працэс. Вось так, правильно? Ага, вось яно я бахнуў, атрымліваецца здольнасцю. І здольнасць... Не тое. Я не зусім разумею, калі яна спарцовая, калі не, але вось мы, атрымліваецца, драдзілі, правильно? Яны ўсё яшчэ растуць. Окей. Тут, дарэчы, можна было б паліць, трошкі ажывіць некаторыя штукі. Яно памёрла ўсё, ў прынцыпе, тут няма чаго. Добра. Тут у кошак нічога не сабраць, не? Добра. Чакаем, атрымліваецца. Потым завядзем лісічак спецыяльна, каб, правильно, хтосьці павінен же зайцатрусаў есці. Правильно? Так. Ці яно адзначана, тыпу, як ёсць. Я так разумею, што яно проста будзе прарастаць. Это адзінае, што мне застаецца. Проста чакаць. Мае веды, мне, як гарадскому чалавеку, які не тое, каб блізкі да прыроды, мае веды фермерства падказваюць мне, што калі чакаць, то з насення вырастаюць штукі. Я магу прафесійны свой досвед неяк пашыраць на гэта. Так. Ён нестабільны. Добра, нестабільны, але ж яны тут ёсць. Я штосьці не зрабіў не так яшчэ? Альбо я павінен здольнасцю, тыпу... Ага, можна раз у дзень карацей рэгенерую, то бок яно, ў прынцыпе, аўтаматычна падвысіць іх стан. Я не абавязан тут штосьці, яно можа быць і само даць рады, хутчэй за ўсё. Так, вось. О, матыля можна абняць. Добра, абнялі. Бабулю можна абняць? Можна абняць. Так, ты хацела бы пачуць трохі гісторыі, Вірі? Давай, расказвай. Гэта ўсё, ўсё, што ёсць. Я толькі апошні момант заўважыў фразу, якая яна сказала, такія
Мне падабаецца гэты самы патрэскваючы гук вогнішча. Ён нагадвае мне аб маіх каленях. Жыццё пасля 30. Ось. А потым мы завядзем лісічак, так, блакітна яшчэ не выраслі, пэўна. Ну так, чакаем, пакуль яно вырасце. Усё. Мой нейкі гной, каб уздабляць грады. Яно, мы ўжо, тыпу, аздобілі дастаткова. Я нават скарыстаўся здольнасцю, якая паскорыла іх рост, але я так думаю, што, ну, мне зараз скончылася здольнасць, мне патрэбна, каб яна аднавілася, і я пазней скарыстаюся. Ось, добренька, канец дня. Што мне яшчэ? Давайце насення. Яшчэ больш, на усялякі. Хаця ўжо, ў прынцыпе, можна было бы ўзяць што-небудзь іншае. Матэрыялы просто дазваляюць розныя штукі будаваць. Вось, там бачна прагрэс-бар справа знізу. Яны самі растуць, так, яно ўсё, яно як бы, калі яны не засохнуць, то яно прарасце ў выніку, яно нармальна, 99% вады, всё ў парадку. Яно само сябе не падтрымлівае, але... О, вось это сухая. Просто таму, што магу. Вось гэту палью. Таксама таму, што просто магу. Вось, і яны прарастаюць, карацей, справа знізу можна пабачыць іх стан. Так. Ну так, яны хутка самі вылупяцца. Это ж так працуе, трава вылупляецца, так? Я правильно разбіраюся? За разборка смецця здольнасцю рэгенерую патроху. Я бы прытрымаў, ну, мне... Я бы лепей... Ну, я як бы адрэгенерую яе сабе, але... Вось яна ёсць, тыпу, адно карыстанне. Але мне, па сутнасці, не тое, каб далёка да наступнай стадыі. Я лепей не буду яе проста губляць. Бо што тут можна паназіраць за натуральным працэсам. Так, вось она амаль. Вось гэтая амаль скончылася. Оп. Так, вось гэтыя дзве першыя будуць. Оп. Ёсць. Раз, два. Так. І ўжо... Не, гэта ўсё яшчэ рана. То бок яно пакуль маленькія парасткі. Адзінае, мне падаецца, калі яно вось так падвырасла, яно адкінула ў прагрэсе іншае. Вось гэта дзіўна. То бок, ну, літаральна яна прарасла і адкінула ў прагрэсе суседняе. Это дзіўна. Это не тое, што я чакаў бы, што яно будзе. Окей. Што не засохне, тое патоне. Ну так. Давайте, карацей... О, дрэва, дарэчы. Наросла ўжо. Так, давайте-ка, можа, паразбіраем смецце і... У прынцыпе, у мяне здольнасць ужо ёсць. Давайте ёй скарыстаемся, каб вырасціць. Я магу і зараз гэта зрабіць. Так. White Clover. Гэта вось гэтая. Я туплю. Вось оно. Давай. Неяк анімацыя не з'явілася. Так. Добра. Дарослая. Гэта ўжо квітнець хутка будзе. Цудоўна. Вось гэта, яно паказвае як нейкі як статус у суседніх. Добра. Ну, одна ёсць. Мне не хапае на другую, так? Здольнасць ужо сёння скарыстаная. Я магу дапамагчы яе адрэгенераваць. Тык. Тык. Не. О, магу пераскочыць. Цудоўна. Я не упэўнены... Я зразумеў. Тое, што я разбіваю, яно дае буст па рэгенерацыі, так? X6. Яно тыпу само запоўніцца, альбо як это працуе? Не, яно тыпу, я так разумею, толькі невялічкі прагрэс дае. І ўсё. Мне да халеры патрэбна яго прыбраць, каб рэгенераваць зноў. Это прям шмат. Так, блакітную шкалу я бачу. Просто вось яна тут ёсць. Яна X8 кажа, але я не разумею, гэта... Яна расце сама па сабе, альбо толькі прагрэс атрымліваю за тое, што я разбіваю. Просто ў мяне смецце так скончыцца вельмі хутка. Я толькі для рэгенерацыі яго карыстаць такое сабе. Павінна застацца толькі адная раслінка, пачынаць біць маланкі і спяваць Фрэддзі Меркурі. Princess of the Universe, ну гэта горец, карацей. Вось гэта.
Here we are, born for the king. Тере-тере, princess of the... Як там було? Не пам'ятаю. Там шмат смеці, гэта ж постапокаліпсис. Ну лагічна, лагічна. Блін, мне падабаецца просто вось гэты павольны трохі працэс. Я не ведаю. Во, яно... Гэта ўжо амаль... Яны амаль выраслі тут. Што тут чакаць-то? Вось, яна зараз дарослая. Во, амаль толькі ў гэтую раслінку прарасціць і ўсё. Не, карацей, смецце само по сабе не запаўняе. То бок, гэта не значыць, што яно... Я проста, у мяне чамусьці яно выглядае X8, вось гэтае. Яно выглядае так, быццам бы, што, ведаеце, калі я адну разаб'ю, то яно будзе пакрыху там генераваць мне. Пакрыху з часам будзе запаўняцца. Калі X8, гэта значыць, што я працэс паскорыў 8 разоў. Ведаеце, вось такое першае, што мне ў галову прыходзіць. Mafia Definitive Edition. На Mafia Definitive Edition яшчэ 1000 адправляецца. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Энергініла і паскорыла рост. Ну там ужо амаль гатова. Я нават не ведаю. Я рэальна, можа быць, прытрымаў гэта на наступны дзень, таму што не тое, каб складана штосьці. Во яно. Амаль гатовая. Так, 98, 98, тут нічога паліваць не патрэбна. Окей. О, іх некалькі этапаў ёсць, глядзіце. Бачыце, зялёненькая, такое цёмна-зялёнае стала. Я, падаецца, бачу. Справа знізу ёсць стан, і атрымліваецца, што зямля, якасць зямлі як бы расце. І гэта, хутчэй за ўсё, паскарае працэс, наколькі яно хутка расце, прарастае. А бліжэй што, убач? Так, ладно, я ўжо... І, блін, яна амаль гатовая. Там няма чаго чакаць. Во, амаль гатовая, ўсё, зараз будзе. Пам? Бачыце? Зайцатрус. На. Усё, пухнастикаў можна абдымаць. Цудоўна. І яно будзе разрастацца потым, якасць зямлі будзе расці. Кайфова. Добра. Колькі вас? Раз, два, три, 4, 5, 6. Вы чмурэлі? Rollercoaster Tycoon. Бліжэй паглядзець на раслінку на тэлефоне ж мелка. На жаль... Блін, я зараз разламаю яе. А я магу неяк рэальна тыпу раскрыць? Ну, карацей, справа знізу ёсць інфармацыя па раслінках. Ось, я просто не магу неяк... Нічога з гэтым не зраблю, я не раскрыю інфармацыю па бягучаму тайлу. Пясок паступова ператвараецца ў чорназём, ці як гэта працуе? Яно магія, трохі магіі і старажытных тэхналогій. Ось. І так яно ператвараецца. Гэта літаральны пясок. О, там кампост просто сам па сабе. Я ведаю, адкуль кампост бярэцца. Зайцатрусы тут робяць, карацей, кампоставаў уся. Так, што у нас? Ісці да кромкача. Кромкач нам гатовы дапамагчы з калодзежам, бо калодзежу кабзда. Это ж трусікі, яны захопяць свет праз 3 дні. Ну, дарэчы, так, іх калі не трымаць іх колькасць, то гэта кабзда. Іх нам лісы патрэбныя. Чаму зайцатрусагучана як марская свінка? І гэта ж класічная марская зайцатруска. Так. Не магу сказаць, што мне не хапала гэтых пухнастых, але гандляр мне зараз вінны. Вада. Няўжо гэта адзінае, пра што Earthbound, вось, тыпу, тэрмін бы нейкі падысці. Он просто прям, гэта пра людзей, якія тут займаюцца адраджэннем сусвета, па сутнасці. Штосьці там напісана, пачакайце-ка, мы зараз шарик перачытаем. Так, няўжо гэта адзінае, аб чым земленароджаныя? Ну, гэта было бы Earthborn тады. Адзінае, што аб чым Earthbound думаюць. Просто знішчы старую дамбу, і ты атрымаеш сваю даражэнькую ваду. Як да яе дабрацца? Просто пераляці. Так, гэта можа быць для цябе праблема, так. Ну, добра, падрыхтуйся трохі, чалавек. Таму што я не самы звычайны кромкач. Будзе благословлены той дзень,
калі ты стаіш перад самым нікім інным, чым вялікай карвеллай. Божухна. Нейк у стылі... А, не, пачакайце-ка. Я спачатку хацеў сказаць, што нешта мексіканскае, але не. Строй. Я не магу пазнаць, адкуль ён. Карвелія, пардон, не карвелла. Земляройкі. Не, літаральна. Знішчыць дамбу. Мы літаральна бабры, карацей, зараз будзем. Так. Пернатыя пасланнікі забытых нябёсаў. Я даю табе, маленькі чалавек, падарунак палёту. Ачмурэць. Віншуем. Зараз мы атрымалі новую здольнасць. Глайд. Ну, карацей, парыць можна. Так. Двойны скок, і можна трохі праляцець. Угу. Некаторыя месцы мапы можна толькі такім чынам дабрацца. Ці я сказала палёт? Гэта больш прыгожае, можна прыгожа парыць. Мяккае прызямленне. Трымайся, маленькі чалавек. Я... Гэта самае... Сір. Сір гэта мудры чалавек, карацей. Я мудрэц, але не чараўніца. Так. А зараз ідзі і перстань мяне дакучваць сваёй вадою. Я... Бачыце там на гэтым самым? Блин. Я хацеў бы пабачыць... Зараз не бачу, блин. За ёю просто стаіць, і там нейкі надпісы на шаліку. Нейкі мелкі, мне там падаецца, штосьці напісана. Антыбабры мы. Дык не. А бабры кіманожа. Дык не, яно не зусім кімано, яно незвычайнае. Мне падаецца, гэта не кімано, а яно... Ну, дакладна нешта ўсходняе такое, але не зусім кімано. Так. Блин, карацей, добра. Я там не могу побачыць. Там літаральна штосьці напісана было на шаліку, але нас закрывае. Знайсці шлях, каб знішчыць дамбу. Опанькі. Цудоўна. Мы ў кошыку крумкача, карацей, хаваем. Усе дарогі нікуды не вядуць, акрамя гэтай. Што там? Там нейкія... Што там нахрен у вадзе? Глісты нейкія. Што ты? Альбо стужачкі. Я не разумею. Там стужачкі, але яны як жывыя. Окей. Ладно. Тут шмат чаго мы прапусцілі, карацей, у папярэдняй серыі гэтага сусвету. Уй. Зламаць дамбу. Чакаем. А, вось она вода. Так, ну што, ламаем. Я ніколі не бачыла столькі вады ў адным месцы. Так, давайте вырастим гэту штуку. Оп. Так, добра. У прынцыпе, добра. Конечно, было бы ачмурэннейше просто побачыць фізіку вады, як она разливаецца конкретно. Потому что это было бы кайфово. Так, добра. З бабкой поразмаўляць. Может, не у мафии можно плавать. Угу, зразумел. Так, это... Это я хотел поразмаўляць с бабулей, але ў выніку абдымаю матылёў. У тебе гэта атрымалася. Калодзеж зноў поўны. Я так ганаруся табой, Вірі. У мяне ёсць для цябе іншы сюрпрыз. Гэта твоя расліна лёсу. Кожны Earthbound бласлаўлёны адной такой пры нараджэнні. І ты нарэшце гатовы атрымаць сабе сваю. Ідзі, пасадзі ўсе насення, дапамагі жывёлам і азеляні сусвет. Добра. Уся інфармацыя ў кампендіум адпраўляецца, і там дадатковая яшчэ. Пачакайце-ка. Пакуль трэба будзе зазірнуць у кампендіум, я толькі што прачытаў цікавыя моманты. Калі вы чакаеце, пакуль вырастуць раслінкі, даследуйце асяроддзе, каб пабачыць, вы можете сабраць больш насення, прыбраць больш смецця, альбо пасадзіць яшчэ больш насення. Не забывайцеся, ачышчэнне смецця таксама перазараджае вашу здольнасць, каб дапамагчы вашым маленькім раслінкам.
Добра. Глядзіць, там кампендіум, што цікава, я хацеў пабачыць раслінкі. Раслінкі могуць бафаць па-рознаму. Ага. White Clover насычае зямлю навокал. Вось гэтая штука. Ага, зразумеў. Бок можна ў выніку... Добра. Блин, хацелася бы... Можна толькі схаваць інфармацыю, блин. Хацелася бы, наадварот, разгарнуць, тыпу, адразу перайсці ў кампендіум да штукі, якую я бачу. Так, вось гэта у нас. Што у нас? Couchgrass. Вось гэта. Так, пакрыццё зямлі. Ага, паблізасці менш выпарваецца вады. Окей, неблага. Але я так разумею, калі... Ой, блин, я колодзеж хацеў. Карацей, гэтае самае. Папаўняе... У выніку у нас па сутнасці уся гэтая штука можна запускаць, калі... Можна рабіць, тыпу, гексы цікавыя, якія адно бусціць і паляпшае. Вось, у выніку можа быць важным, з якога боку, ад якога месца... Вось, з якога месца прыбіраць, ну, дзе што садзіць. Гэта можа ўплываць. Так, мёртвыя раслінкі можна прыбіраць, там што сэнсу няма. Вось, я так заўважыў, што раслінкі, ў прынцыпе, самі па сабе яшчэ прарошчваюцца, яны далей растуць. То бок мы можам не абавязкова нам прыбіраць прямо ўсё і над усім працаваць. Яно само пакраху будзе дадаваць. З гэтага ўсё прыбраць, таму што ўжо падохла. Так. Добренько. Паразмаўляць з... О, пачакайце-ка. Ты. Элдерберри. Ага, прорасце яшчэ пазней. Добра, потом. Уй, давайте ў вадзічку. Уй. Зараз. А я могу в океан отправиться? О, мы прям плаваем абсолютно без обмежевания. Одинное, что пытание, как отсюда выбраться потом. Зараз заплыву куда-нибудь. Блин, нормальная такая мапа по померах. А можно поглядеть на усю? Вось, атрымалася. Не вельмі хотела залазить. Плыві сосиска. Ну, не хапае крыху з-за таго, што гуня як бы не заўсёды пра паркур, хацелася бы з вады выбірацца. Калі гэта не будзе нідзе абмяжоўваць, хацелася бы з вады просто скок рабіць. Хоць гэта натуральна, але просто... О, я упаў і на ўзбярэжжа хутка выбрацца. Не гледзяш на тое, што гэта як бы... Людзі так не могуць, яны не могуць выскоквацца з вады, але для гульні нормально. Так. О, вы паглядзіце. У меня за мной следы застаюцца. Бачите, там трошки. Уи. Так, а як мне наверх? Наверх. Я так разумею, что здесь, тут придется обойти. Оп. Джисус, ну. Так. Трэба прызнацца, у мяне былі сумневы наконт цябе, Вірі. Нават один маленькі чалавек можа змяніць сусвет. Тое, што ты дасягнула сёння, будзе рэхам аддавацца праз зямлю і нябёсы. А зараз набліжаецца навальніца. Так, самае, як і прадказвала. Опанькі. Бягі, маленькі чалавек. Магчыма, ідзі, адправься і даследуй паўднёвае пасяленне Earthboundаў. Так, дзякуй вялікі за тое, што гулялі ў Регрининг. Вы дабраліся до канца наратыўнага падарожжа плейтэста. Вы вольны даследаваць, вы вольны аднаўляць сусвет самі сабе. З гэтага моманту знайдзіце рэцэпты для так самых, для фурнітура, божа. Чаму слова не ідзе ў галаву? Ну, карацей, для штук, якія ставіць у доме. Фурнітура, не ведаю. Так, у смеці альбо адкрыйце... Добра. Для дэкор. Мэбля. Вось, дзякуй вялікі. Слова абсолютно вылетело з галавы. Дзякуй вялікі. Так. Трэба нагадваць сабе, які прагрэс мы зрабілі. Зверху будзе прагрэс-бар. Ага. Окей. І то бок я аднавіў, тыпу, толькі 4,8%.
Ага. Окей. Ну там амаль ноч, тому ми зараз справимося спаць. Ось, я прапаную яшчэ крыху патыркаць, таму што, як бы, гэта сама, хоць наратыўны момант мы зрабілі, але гэта, па сутнасці, я так разумею, гэты, як туторыял. Я магу ўжо скончыць дзень, таму што мне, па сутнасці, няма сэнсу чакаць далей. Уй. А, не, вогнішча нават не запаліць, калі дзень не скончаны. Добра. Во. Пачуваем? О, з ёй можна яшчэ размаўляць. О, і зайцатрусы дадаліся тут. Цудоўна. Вось, усё можна абняць. От, а трохі анімацыя зламалася, зайцатрусам зараз я набліжу. Ну, він просто сядзіць трохі вышэй. Ну, я не магу яго абдымашку яму даць. Ніяк. Усё, зайцатрус недаступны. Толькі разова. Раз на вечар. Вельмі абмежаваная колькасцю. Добра, зараз матэрыялы возьмем, таму што іх можна не хапаць. Добра, наступны дзень. Давайте рэальна займемся трошкі... Дом можна неяк... Я ўвогуле гэтым не карыстаўся, але дом можна абстаўляць, і тут літаральна невялічкі Sims у нас пачынаецца, мы можам розных штук панатыкаць. Ага, базовый wallpaper, добра, базовый... Што ёсць? У сэнсе у мяне нічога больш няма. Я тыпу... Чаму? Я тут павінен зрабіць. Усё, вось он, капборд. Так, лямпачка. Ёсць сховішча. Чаму фільтры не працуюць? Я не магу чамусь скарыстацца фільтрамі ў версе. Ну, у прынцыпе, плейтэст. Малюнок. Так. Канапа са смецця. Паліца. Мы тут зараз усялякага наробім. Лямпа, усё нормально. Так. Пачакайце-ка. І гэта атрымліваецца, у мяне няма магчымасці лісаў мы не завядзем, так? Я думаю, што гэта будзе частка плейтэста, але... Альбо ў мяне няма такога рэцэпту. Альбо там вось гэты адчыніцца. Там ёсць рэцэпт на яшчэ адну жывёлку. Ага, зразумеў. Але вось, я так думаю, тут у прагрэсе мне патрэбна яго, правильно? Атрымаць. Я просто прапаную не вось прям на лісічак. А дзе яго атрымаць? Вось гэта пытанне. Так. Разгарнуць. Вось так. І... Партрэт зайцатруса важная штука. Давай. Опанькі. Пу-пу-пу-пу-пум. Ось так. Ставим лямпочку сабе. Ось так. Диванік. О, блін, він такий маленький. Я не думав, що він буде цілий слот. Ну, типу, у тройку гэтага. Мені падабаецца яшчэ цікавая гэтая штука, типу гексы, але... Я можа быць, гэтага дзесьці бачыў, але гэта так рэдка сустракаецца. Типу, гэта гекс, так, але ў ім 3 кавалкі яшчэ раздзелена. Ось, просто, ну, звычайнае раздзяленне гэта умоўныя квадраты, гексы і ўсё, а тут не, ну, неяк. Давайте тады пад гэты паставім. О, блин, я не могу поставить это самое, зедлик поставить литерально каля... боже, ну, слово. Шафы. Давайте тут будет. Нехай. Добро. Подается с капсулы. Мы заехали от бабти? Не-не-не, мы переехали в свой компьютер Раби, подключайся до стриму. Я не тым я займаюся тут, правильно? Так, яшчэ одну жывёлку. Глядзіце, каб азеляніць больш эфектыўна, я планую зараз жа просто пайсці і на іншы бок. То бок вось тут зрабіць. Дзе-небудзь вось эту зялён. Азеляніць вось эту плошчу, таму што тут мы будзем, скажем так, хутчэй азеляняць. О! Чакайце-ка, яе можна просто паставіць?
Так, ее можно просто поставить завгодно. Ну, давайте ляснем просто вось тут где-нибудь. Каб наш будучий сад глядеть. Нахиляется ник. О, можна каля води. Ось. Ось так буде. Нехай. Так, я зараз пойду зраблю одночасово і для тих самих, і для зайцетрусів. О, бачите, воно само по собі розповсюджується, расте далі. Тобто, воно, по сутності, ми якби запустили процес, воно відновляється. Але повольно ми можемо поскорити його. Так, я зроблю. Ось. Блін, компост для зайцетрусів потрібно. Раз. Ну и так, компоста не хапаем. Зайцетрусов, вы не хотели бы поделиться со мной своим компостом? М? Мне криху потрібно. М? Окей. Я не ждаю компостом делиться. Давайте пойдем пошукаем. Ну що ви давали ніяк просто. Зайцетруси, хто не здасть компост, буде здавати футру. Ну, я не упевнений, що вони дають компост, насамрэч. Може бути, там просто рослинки ніяк, ну, ніякі бонуси я атрымлівав. Але я сів тут і просто з них халери атрымлівав компост. Було нечакано. Так, білий клевер. Трава. Просто гэта яно самі прорасце. Тут нема неабходнасці прям нешта рабіць. Ну реально, яны не збіраюцца мне дзеліцца компостом. Вы же холера. Ну ладно. Давайте тады просто позбираем рознае смецце і адтуль компост забудем. Ну і дарэчы, што гаворка была, можна компост просто так здабыць, вось выпадкова. Мне просто яго шмат патрэбна. О, рэцэпт нейкі. Добра. Зараз я тут все, блин, перакапаю вам. Мне падаецца, я уже набраўся. Але я зараз працягнем. Там все равно спатрэбіцца гэтая лакацыя, вось, дарэчы, ад смецця пачысціць яе. Таму што я зараз збіраюся вось тут прям ляснуць. Можна на панелі викласти потрібний ресурс, каб бачить, колькі яшчэ трэба. Ну, я так і хутка і могу. У меня там 26 уже компосту уже з запасом. Ну, не такая проблема. Может быть, не хапаем, я не ведаю, я не поглядзеў, але даволі карысная такая фіча адзначаць прадметы для карыстання. Ну, типу, рецепт. Значить, тобто я могу його замацаваць, мог бы замацаваць і бачыць, колькі мне патрэбна для яго. Даволі карысная фіча. Я ёй не толькі заўсёды карыстаюся, але ў некаторых выпадках, калі складана запомніць 2-3 рэцэпты бачыць таго, што мне патрэбна зрабіць, значна прасцей. Добра, мы зрабілі гэта. Всё, блин, я... І, дарэчы, яшчэ там абсолютно звычка Escape націскаць, каб закрыць толькі што адкрыўшыся паверх менюшку, і я Escape націскаю, кожны раз выходжу вось у меню. Замест того, каб закрыць просто. Так, вось оно. Зараз у нас домик зайцетрусаў і матылёў. Вось я зноў жа націскаю Escape, але яно нічога не адбываецца. Так, пачакайце, вось на тап усё. Я закрыў. Так, размясцім вось тут. Реально вось прям тут. Так. І зайцетрусаў вось сюда. Вось так. У іх ёсць агульная штука, якая патрэбна і там, і там. Патрэбна Dandelion, это дзюмахаўцы, так. І ўсё, гэта адзінае, што яно абавязкова патрэбна, каб быў дзюмахавец вось тут. Ён пойдзе ў 2 месцы. Астатняе не абавязкова, але вось гэты White Clover Seed, калі мне не падманавае White Clover Seed, белы клевер. Где там росинка? Белый клевер.
узбагачвае зямлю і падвышае рост вакол сябе. Я пастаўлю вось так, тады ён будзе мацней, ну, хутчэй будзе расці ўсё там. І вось так. Яно пойдзе. Плюс трава пойдзе вось сюды і сюды. Трава не дае менш павольней вільгаць, карацей, знікае з мясцовасці навокал. Вось, каб яна затрымлівалася там. А тут нам не хапае яшчэ чедар-пінк. А што яна, дарэчы? Што якія бонусы? Так, прыцягвае апыляльнікаў. Так. Дае бліжэйшыя раслінкі больш актыўна даюць насенне. Вось так зраблю. І вось так зраблю. Ось, будзе прыкладна так. Усё. Мінімум неабходны ёсць. Але мы можам пасадзіць дрэва яшчэ. І гэта я і зраблю. Я просто лясну дрэва вось тут дзе-небудзь. Не магу, гэта ўжо занята. Ён прям гекс гэта займае, так. А я магу? Я бы мог распланаваць неяк удала больш і, можа быць, вось так давайте. Пасаджу дрэва. Што-небудзь не пасаджанае ёсць? Усё астатняе пасаджана, правильно? Дзьмухаўцы. Не дзюхмаўцы, сланечнікі. Сланечнікі пакуль прытрымаем, няхай здаецца. Мала ли яно патрэбіцца для лісаў. А я не зразумела, як бы паглядзець рэцэпту без варштату. Вось рэцэпты, дарэчы, ну, рэцэпта ж няма, але ёсць жа ў некаторых гульнях, такіх крафцілках, ёсць магчымасць проста ўзяць і што там адбываецца. Мне нешта зацыклілася, мне паказваецца інвентар шмат разоў адно і тое ж. Цікава, як я гэта выклікаў. Вось, ну, нагадваю, гэта плей-тест, гэта нават не дэмка, гэта плей-тест. Можа быць, варта было бы тыркнуць ад багаў. Типа, неяк дзесьці бактрекер, карацей, адправіць. Можа зарэпорціць гэта. Вось, таму што ёсць мелкія багі, але агулам яно як бы ўсё працуе. Не тое, што нешта прям праблемна. Мне падаецца, ці спіс гулі не стаў у 1,5 разы больш. Зараз паспойлеру, для лісічак трэба дрэва. Нічога, дадзім рада. Ліст, давайте-ка паглядзім. Можа быць, ён рэальна больш стаў. Я магу яго падзменшыць. Ён не тое, патрэбны, каб ён вялікі быў, тым больш у нас ёсць каманды ўжо вялікай колькасці. Так, што мне для гэтага патрэбна? Мне патрэбна, каб яно вырастала, правильно? Там мы станем вось тут. Ось. Ёсць. Мы адразу прасунулі іх на наступны ўзровень, але у мяне вось X16. Я сабраў амаль на наступную яшчэ выкарыстанне. Я магу зараз дабіць табе скарэнне і ляснуць па скарэнне. Крыху надыходзіць ноч. Так, 19 і 20. Оп, усё. Одно карыстанне аднавілі. Вось тут. Цудоўна. Ён толькі бліжэйшых паляпшае, так? Гэтым патрэбна больш часу. Патрэбна мне тут паліць яшчэ. Не, падаецца, ўсё нармальна. Давайте дрэва гэта пальем. А чаму яму слабенька так? Дрэва. Можа быць, штосьці патрэбна? Яно быццам бы там сухое такое. Ну, для чагосьці. Зямля можа не падыходзячай якасці, я зразумеў. Яна патрэбна, каб яна стала мацней. Тэхнічных траблаў я не сустрэла, толькі лок на пачатку, калі ўжо раскапала. Так, яно, у прынцыпе, гэта дастаткова на дэмку, ведаеце? Гэта нават не, ну, хапае, рэлізаў, якія маюць больш праблем. Ось. Ну, ёсць мелкія багі, вось гэты, напрыклад. Тое, што я сустрэў. Ой, так. Трошки мелкія моманты ў кіравання, вось гэты спіс, які трошки разламаўся, мне падаецца, ён працягвае расці. Я штосьці раблю, што працягвае мне ламаць гэтыя спісы у кампендіуме. Ну, карацей, так, яны просто дублююцца. Ну і вось тут нешта, штосьці за іменнік там. Оп. Вось. Так што, ну так, я кажу, типу, хапае рэлізаў, блін, у якіх больш праблем. Ранніх доступаў, якія амаль немагчыма гуляць, то бок тут даволі ўсё прапрацавана. Ось потым можа яшчэ добра так паклупацца ў дасяжнай лакацыі.
Ну, насамрэч лакацыя, мне не хапае мінімапы. Ну, типу, не мінімапы, наадварот, мапы просто. Таму што я нават не разумею, якога памера самая выспа гэтая. Я знайшоў кубікі ў даведніку. Так, я літаральна, мне дайце магчымасць, я ўсё зламаю вам. Зараз ачкайце-ка, там. Мне пытаецца наконт зламаць яшчэ. А, не, вы глядзіце, трымае, добра. Тут, просто тэарэтычна можна знайсці, вось, штосьці павінна не спрацаваць. Ось тут можна тэарэтычна на супадзенні не, і тут нармальна добра трымае. О, пачакайце-ка, тут можна улазіць. Блин, тут ёсць магчымасць не заскокваць на паверх, а яна залазіць. Тут ёсць анімацыя, як залазіць. Круто. Просто, ну, ведаеце, типу, тое, што не чакаеш. Мелкая дэталь, але на один паверх ты можаш просто залезці. О, гэта аднавілася. Але гэта мне ўжо было. Так. Я не глядзела мапу. Дакладна я мне открываю? Не открываю, у мяне не. А, вось тут ёсць. Ага. Усё зразумеў. Вось оно, Earthbound і вось наше паселішча. Вось оно дамба, якая мы залілі. Толькі што цікава, яно бачна шляхі, якіх як бы ўжо няма. Ну, то бок яно быццам бы як старое. О, там нават касмапорт нейкі увогуле. Давайте на дамбу залезем яшчэ, паглядзім. Там ўсё роўно час ёсць, і пакуль няхай ўсё расце само, мы даем рады. То што, тут просто пытанне, то мы можем тут дарогі будаваць? Так, вось она дамба. Што там за гукі такія? Там быццам бы у нас ўсё аднаўляецца. Нормально тут, блин, не халера сабе. Давай, залазь. Калі дарогі можна будаваць, гэта ж увогуле круто. Типа ты сабе... Ага, тут па ідэі павінна быць брама, просто брамы няма. Зразумела, туды нельга ісці. Окей. Оу. Блин, мне вельмі падаецца вось яно. Я знайшоў, усё. Я сабе... О, дзякуй вялікі, аўтаматычны анстак персонажа. Я сам сябе, типу, зламаў бы сюды, карацей. Калі сюды заляцець, то можна сабе залочыць. Але гульня ведае про тое, што можна залочыць сябе і аўтаматычна тэлепартуе мяне. Дзякуй ёй вялікі. Ось, я знайшоў. Вось сюды да тых чарвей можна паспрабаваць. Ну, добра, яны не чарві, яны нейкія стужкі. Але яны жывыя, таму адчуванне чарвей ёсць. Я думаю, чалавек, які... Дзякуй Богу, што чалавек, які рабіў гэтых стужачкі, гэта ніколі не пабачыць гэтага стрыма. Ён такі, якія нахрен чэрві? Што ты нясеш? Так. Прырастае, ідзе працэс. З краю скокнула? Я жадаю скокнуць з краю. Я просто жадаю гэта зрабіць першую справу з раніцы, мы ідзем і скидываемся нахрен. Это план на раніцу, ведаеце, попіць кавы і скінуцца з абрыву. Ось такая. Так, адпачынак. Во, я хацеў паказаць абдымкі за Сатруса, там анімацыя ламаецца. Глядзіце, ён сядзіць крыху вышэй, чым павінен, так, вось як тыя. Вось, і калі яго абдымаеш, там рукі правалююцца скрозь яго. Оп, і ў яго у жывот яму, караце, рука такая, дыщ, просто. Так. Во, давайте, все, я готова. Скидываемся за бреву. О, почекайте-ка. Это что за скрыня? Так, не-не-не, мы зараз не скинем. Ладно, нет, спочатку скинемся, там поглядим. А? Цікаво, як довго тут бабуля була одна. Чекайте-ка. Яшчэ одно? Воу. Тут яшчэ один дом ёсць.
А? Что почалося? Это что за надворье такое? Это вось песчаная навальница, альбо что? Заходится, окей. Нечеканное надворье. Добро, скидываемся. Только Вильгельма не хапила. Так. О, блин, тут хапає будиночку. Тут реально, ну, это прям... Окей, ладно. Чекайте, чому мені раптовно одновіл... А, не, ось. А, озеленение працує нават унутрі. Во, знайшов. Гэта месца для тых самых, для лисичек. Ось, все, я могу лисичек зараз же. Тыркнуть. Так, взять куфр проверить. Угу, насіння. Добре, забираем. Не дотягнулся. Так. Давайте знайдем еще якое место, где залезть. Давай рака. О, ось. Выход. Знову нейкая локація. Добро. Видите, есть класс гульцов. Цікаво. Это самое, экскаватор. Есть клас гульцов, яким обов'язково потрібно в любой гульні саме рибалка. Обов'язково. Просто без яєї, типу, гульня не має сенсу. Це як ті, кому... Ті люди, як я, яким потрібен лук у кожної гульні. З луком усе становиться лепей. Так, розбираємо екскаватор? Ні, його ж, по-моєму, подається нельга. Нічого з ним не зробиш. Так, давайте-ка побудуем, где уже фильтры не працують. Так. Не хапает железной трубы. Идем шукать железную трубу. Почекайте-ка, древо. Хто в сенсі? Мені тут древо это... Блин, там древо, короче, просто взяло, зачахло. Ну, я згодний. З двох та почалася. Так, мені потрібна железна труба. Ой, до речі, тут уже. Все, воно пішов процес. Ось воно покриху узмацняє землю. До речі, тут, подається, підсохло. Дерево засохло просто нахрен. Давайте посадимо його по новій. І польємо водою. Я так розумію, що його прийдеться покуль підтримувати, покуль цикл повністю не запущений. Тому що тут йому не хапає якості землі, я так розумію. І вона повинна ще розповсюдитися. Можна там ще посадити що-небудь, типу, на розповсюдження. А що там у нас якось землі підвищаємо? По-моєму, White Clover, так? Ось. Узмацняє землю. White Clover. Ось так. Його тут посадимо. І коли я правильно все розумію, то він просто узмацнить землю ось эту, може бути сусідню эту лясню. Це буде саме то для дерева. Так. Мені не хапає железних труб. Просто таки. Воно метрове. Ну все, метровые трубы есть. Идем будовать. Капризное. Ну, нечто такое отбылося, так. Зараз поглядим, що ще потрібно для лисичок. Так, ось вони лисиці. Ой, знову же. Так, і ось вони лисиці. Оп. Їм потрібно зайцятруси в обмежованій кількості. Щоб не всі зайцятруси скончилися. Так. Так, зайцятруси, трава і дерева. Я так розумію, що ось так прикладно.
А не занадто ли будзе для зайцатруса? Просто, ну, типу... Ой, добра. Я не гэта хацеў. Так, я ожидаю вось інфармацыя. Бяспека. Некаторыя жывёлы ствараюць небяспеку, трымайце іх на бяспечнай дыстанцыі, але... 3 з 3. Я так разумею, што яны павінны быць толькі на часткова, типу, ну, не поўнасцю займаць. Давай, сюды. Вось так яно атрымліваецца. Яно будзе выканана тады патрабавання. Травы толькі будзе не хапаць і дрэва. Але патрэбнае дрэва яшчэ нават... яно тады вось тут, яно будзе... Блін, я не ўпэўнены, што гэта... Давай, калі ласка, перасунься сюды. Вось. Я не ўпэўнены, мне падаецца, занадта мы на тэрыторыю зайцатрусаў заходзім з гэтым. Давайте тыркнем, а там разберемся. Блин, не, зайцатрус. Конечно, прыемна, што я тебе абдымашкі даю, але мне хочацца паглядзець небяспека. Ён не збалансаваны зараз стаў, так? Правильно? Нестабільнае месца, трэба ў іншае месца пераставіць. Так, прыбралі. Поставім далей. Я так разумею, што калі паставіць дастаткова далёка... Давай, перасоўвайся. Вось так паставім. Вось, і так яно будзе стабільна. А дрэва тады мы можам перасадзіць адразу. Так, дрэва ідзеш сюды. І дрэва лясне вось так. Цудоўна. І патрэбна трава толькі. Правильно? Правильно, толькі траву пасадзіць. Зноў жа я пасаджу вось гэтую штуку, каб яна ўзмацніла проста зямлю навокал. Ёсць. І травы. Раз. Два. Вадой паліць. І давайте. З таго, што дыстанцыя вялікая, то можна вось так зрабіць. У лісаў літаральная дыстанцыя прям вялікая-вялікая. Добра. Назіраем. Ну правильно, здольнасць же ёсць, правильно? Ляснем здольнасцю. Оп. Ёсць. Этому дрэву ўсё яшчэ мала. Гэта вось сімвал я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Тыпу шэранькая вадзічка. Я недастаткова. Быццам бы. Ну добра, паглядзім яшчэ. У мяне ёсць магчымасць яшчэ раз ляснуць здольнасцю? Не, няма. Давайте забіраць астатняе смецце. Banquet for Fools. На Banquet for Fools адправляецца 5000. Дзякуй вялікі. Трохі у балансе вось гэты момант тое, што я магу карыстацца здольнасцю, але яна раз у дзень. Мне трошки не хапае яе з таго, што гэта лімітаваны ресурс. Я не вельмі жадаю яе актыўна карыстацца. Ось, ну, яна мне просто неабходна, таму што я не жадаю зараз на стрыме чакаць, але калі я бы, падаецца, адзін гуляў бы, я, можа быць, нават і спецыяльна ігнараваў бы, таму што прыбіранне смецця дае штуку, а смецце скончваецца раней ці пазней. Хаця не, пачакайце-ка, смецце генеруецца, калі навальніца ідзе. Так што, ў прынцыпе, гэта проста абмежаваны рэсурс, але якога можа стаць мала. Рулетка, маеш рацыю. Глядзіце, давайте гэта самае. Я калі скончу The Regreening, план быў, што мы далей пагуляем яшчэ у транзістар, але сёння нешта ў мне горло першыць. Я бы лепей сёння скончыў і ускончыў проста на усялякі. Каб горло не напружваць лішні раз. Вось, каб не хапала мне прыкварыць яшчэ. Таму мы што зробім? Мы пагуляем, мы скончым The Regreening, рулетку пакруцім і, ну, спачатку пакруцім рулетку, дзесьці я зараз з лісіцамі разбяруся. І я пасля гэтага буду скончваць, то бок сёння у нас будзе адносна прям малы стрым на 2 гадзіны усяго. Гуляй моўчкі? Не, я лепей бы проста сабе даў адпачыць. Вось, таму што стрым усё ж такі штука, якая патрабуе энергіі. Вось, і план такі, што мы будзем гуляць меланхалічна. Ну там увогуле і ў тэму, што галоўная гераіня маўчыць, але не, я думаю, што не, проста варта спыніць. Вось, таму мы нагадваю, што калі вы чакалі, што сёння будзе Don't Start Together, то Don't Start Together мы будзем, я, Магільчык і Дзед Максім будзем разам гуляць у панядзелак па звычайным раскладзе, ўсё як звычайна.
І на наступным тыдні у нас да праходжання у нас літаральна апошняя бойка засталася ў 9 Original Sin 2, то бок у нас прям канец сюжэткі і развязка, скажем так, усяго. Вось, чакаем. Так, Don't Start Together у нас перамагла. Вось, так што такі план на панядзелак, на аўторак, серада і аўторак, калі мы рана скончым з бойкай, то пытанне, ну, можа быць, транзістар той же даб'ем, і там паглядзім, можа быць, штосьці на гэтым жа тыдні пачнем тады адразу тыдзень па рулетцы, як я і абяцаў, то бок у нас будзе выключна рулетка адзін тыдзень, можа быць, нават амаль 2, в залежнасці ад таго, калі скончыцца. Вось. Калі скончыцца 9 у пачатку тыдня, то думка была такая, чаму бы не зробіць амаль 2 тыдні па рулетцы. Ось, калі мы скончым 2 тыдзень, паўтары, ну, типу, па рулетцы, то тады мы зробім тыдзень па топ-1 увогуле. То бок это будзе толькі топ-1, але мне патрэбна адрамантаваць бота да гэтага моманту, таму што ёсць з вылетамі, ёсць трошкі багі, і таму трэба... О, выглядзіце, як насенне яно распаўсюдзіла. Окей. А што чедерпінг дае? Чедерпінг? Так. Больш насення ад іншых раслінак навокал. Окей. Добра, а у мяне хапае на здольнасць маю? Хапае, дарэчы. Оп. Ёсць яшчэ распаўсюдзілі. Цудоўна. Лісам не хапае толькі дрэва і яшчэ травы, вось гэтай, каб яна вырасла. Дрэва даўжэй за ўсё будзе. Яно мяне клапоціць трошкі, яно быццам бы неяк не жадае распаўсюджвацца нармальна. Трымаюся. Ось, так што так, давайте чакаем пакуль. У меня здольнасці не будзе ў бліжэйшы час. Когда нельга скіпнуць дзень, таму што па сутнасці мне ў гэты дзень няма чаго рабіць. Тут я магу нешта збіраць, альбо што яно? Ну-ка. Ладно. Давайте зараз пакруцім рулетку. Тут до конца дня яшчэ пэўны час застаўся, я дам гульні проста пабавіць час самастойна, бо я мог бы заняцца даследаваннем і іншымі справамі, пакуль яно расце. Але зараз мы можам якраз рулеткай заняцца. Так. Переключаюся. Калі вы жадаеце яшчэ прагаласаваць, у вас апошняе літаральна... А чаму такая маленькая? Ага, правильно, я ж не на тым экране. Ось. Ось так будзе. У вас апошнія моманты, калі можна у выніку прагаласаваць, ну, типу, дадаць штосьці ў рулетку, таму што зараз я буду закидываць. Ось, давайте я зараз абяру нейкі знешні стыль, таму што літаральна часу не застаецца ўжо у вас. Нагадваю, для тых, хто не памятае, не ведае, як працуе рулетка. Рулетка працуе наступным чынам. Мы абіраем гульню ў пятніцу. Сёння пятніца, і мы абіраем гульню на чацвер на наступным тыдні. Гульня выбіраецца выпадкова з спіса галасавання, які звычайна у нас справа зверху. Зараз яго вы не бачыце. Вось, на Death Stranding 2 адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Вось, гэты спіс я зараз жа забіраю, і мы адпраўляем... Так. Гэты спіс ёсць. Дадаю. Ну, давай. Paste. Ёсць. Па сутнасці, абіраецца гульня выпадкова, пры гэтым, ну, чаму не дадалося? Чым больш пунктаў гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. Вось такая логіка. Так, я зараз прыбяру Эліас, прыбіраю каапы, таму што каапы патрабуюць дадатковай падрыхтоўкі, таму што трэба шукаць час, калі ўсім зручна. Вось, нейкага планавання, праверкі тэхнічнай, таму што калі яно не працуе лакальна ў мяне ў аднаго, то добра, але калі ў мяне ёсць некалькі чалавек, то ў кожнага могуць быць свае тэхнічныя праблемы, альбо праблемы з сецівам, асабліва калі гульня старая, могуць быць праблемкі. Ось, типу, наяўнасці гульні ў людзей, плюс яшчэ магчымасць, час і тэхнічныя магчымасці. Вось гэта ўсё разам наслаиваецца. Так. Трымналат няхай застаецца. Не ведаю, што там фанфікі 18+, прагляд аніме, божух, на чаго вы толькі не накідалі. Так, добренька. Ёсць. Перамешваем спіс для большай драматычнасці. І круцім.
Калі у нас скончыцца Divinity Original Sin 2, то можа быць гэта гульня будзе не на чацвер, а раней. І у нас Roller Coaster Tycoon. Roller Coaster Tycoon адпраўляецца ў пераможцы. Я зараз яе сабе запишу. Ось, класічная гульня гэта самага. Класічная гульня для таго, каб будаваць свой парк развлечений. Не развлечений, а іншае слово было. Ось. Карацей, будзем будаваць, не даваць людзям магчымасці нармальна хадзіць на гэтыя самыя, на амерыканскія горкі. Топ-1? Не, ну, яна топ-1 зараз, так, яна літаральна перамагла зараз. За 65 тысяч на ёй. Знішчаць людзей на горках. Так, я ў яе не гуляў. Я толькі чуў пра яе і бачу. Калі што, каб вы разумелі, яна даволі актуальна. Людзі зараз жа ў яе гуляюць. Тыпу, яна не тое, каб далёка не мёртвая катэгорыя на твічы, каб вы разумелі. Яе фенамен мне не знаёмы. Реально, я проста ніколі мне не было, хаця я люблю тайкуны розныя. Ну, дзіўна, карацей. Так, я яе запісаў. Усё, яна ў мяне азначана. Зараз я вам абнаўлю спіс, каб таксама справа зверху круцілася актуальна, каб не было. Так. Оп, ёсць. Это у мяне некалі была думка прасоўваць Theme Park. Theme Park я, па-моему, чуў. Дай-ка, Theme Park. Theme Park, а ён Game. Theme Park я бачыў дакладна. Я зараз гляджу на скриншотікі, але яно літаральна падобна на Roller Coaster Tycoon, Parkitect, Theme Park. Мне падаецца, у нейкую адну з гэтых гулень я даўно гуляў, але я тады не малы занадта быў. То бок, калі яна мне ў рукі трапіла, я тады не вельмі мог ацаніць тайкуны. Занадта малы быў. Вось. Ну так, я бачу, так. Это літаральна яно. Больш за ўсё карціць паслухаць музычку. Я спадзяюся, што музычка будзе тая ж. Па-мойму, калі ішла размова, ёсць нейкая версія яе. Опанькі, у мяне так крашнулася гульня, калі я... А, не, ўсё ж таки крашнулася. Калі я пераключыў сцэну, гульня крашнулася. Можа быць, OBS трохі перашкодзіў. Блін, у мяне ж тады захаванне не спрацавала, так? Давайте зараз вернемся. Блін, мне ж дарасціць яшчэ штуку. Знайшоў кубік. Так, ну яна хутчэй за ўсё з таго, як працуе OBS, яна пераключэнне сцэны зламала у выніку. Прашу, выклікала. О, блін, я спадзяюся, што мы не вельмі далёка. Мы вельмі далёка. А, не. Это лакацыя не тое, каб супер далёка, але непрыемна далёка. Мы не пачалі расціць яшчэ гэтых самых лісічак. І мы не гатовыя, у нас няма гэтага самага. У нас няма смеці. Давайте яшчэ пасядзім тады, спакойненька можам патыркаць. Я не супраць. Вось, карацей, на Open Tycoon, ну, Roller Coaster Tycoon ёсць open версія, open source версія, падаецца, з ёй будзе самае тое комфортна пагуляць. Вось, там глядзім. Вось, і глядзіце, які план. Што з-за таго, што мы не ведаем, калі Divinity Original Sin 2 скончыцца, я прапаную, што мы зробім, ну, мы ў Roller Coaster Tycoon будзем гуляць у той момант, калі, ну, на наступны дзень пасля таго, як скончыцца Divinity. Так што гэта вельмі высокая верагоднасць, што гэта будзе серада. Прям высокая верагоднасць. Я не думаю, што мы не адолеем апошняга боса ў Divinity за адзін дзень. Малаверагодна. Ну, я разумею, што там будзе хутчэй за ўсё яшчэ канец гісторыі, вось гэта ўсё. Але не павінна гэта 3-4 гадзіны займаць. Усё далі маленькі кавалачак, але паралаксіць можна яшчэ некалькі гадзін. Так. Мне не хапае контенту, ну, зразумела, гэта ранні доступ, нават не ранні доступ, гэта нават не дэмка, гэта плейтэст. Вось. Транзістар мы будзем, ну, упіхнем куды-небудзь. Вось. Я думаю, што калі будзе час на Divinity, то можа пасля Divinity, то мы можам паспрабаваць транзістар дабіць. Мне адчуванне, што ў транзістары літаральна 2 гадзіны засталося. Адчуванне такое. Вось, так што калі мы Divinity скончым за 2 гадзіны, то мы просто транзістар будзем дабіваць. Так, я
сховішча для ліс зрабіць. Ёсць. І пойдзем туды жа, і тыркнем яго. Ну, сховішча, може, не самое удалое слово, мне зараз такую думка все спокойнее дае. Ёсць, нейкая больше подходит, чем. Так, древо. Пересадживаем тебе. Отправляешься вот сюда. Так, робим то же самое, что я робил до этого. Белый клевер, по-моему, не потребный, правильно? Так, только травы не хапаю. Давайте тогда трава вот так. Трава вот так. Я вось гэтые пакіну тут, таму што ён дазволіць гэты самы перасаджваць, ну, па сутнасці, дазволіць умацаваць зямлю. Я яго, можа быць, яшчэ вось тут лясну. Вось так. І мне не хапае травы яшчэ адзін, то правильно? Аднаго. Вось так. Будзе няхай трава. Добра. Паліць гэта ўсё. І палепшыць стан, ну, просто, па сутнасці, ляснуць той здольнасцю. Оп. Тырк. Не, гэта не то, што я ожидаю. Здольнасць, калі ласка. Ёсць. Здольнасць працавала, гэта палепшыла зямлю крыху там, але мне патрэбна яшчэ адзін раз яе скарыстацца, каб яна стала лепей. Хатка. Ну, так. Яно просто, калі хатка казаць, то не ўсім, не кожнай істоце хатка падыдзе. Ты не скажаш, што гэта хатка матылёў. Усім трэба хатка, зразумеў. Так. Давай. Амаль. Сабе зберем зараз додатково. Ми зараз набираємо просто силу сабе. Нам не патрэбна гэтае смецце. Нам патрэбна выключна, каб яшчэ раз скарыстацца здольнасцю нашай. Так. Оп. Давай. Ёсць. Добра. Гэта, конечно, не полностью ўсё вырашыла. Так. Мне яшчэ прыйдзецца чакаць, таму што дрэва, хутчэй за ўсё дрэва прыйдзецца прям чакаць даўжэй за ўсё. Нам, па сутнасці, не застаецца нічога іншага, акрамя проста як падарожнічаць па выспе і паляпшаць сваю здольнасцю. Ну, назад атрымліваць яе. Таму што там дрэва больш за ўсё будзе расці. Сюрприз для зайца Труськова, ён такі на халеру ты гэта зрабіла, жанчына. Не, ну мы ведаем, што я ўжо казаў, што зайцатрусы будуць проста бескантрольна пладзіцца, яны такая, для тых, хто не ведае гісторыю гэтую, Аўстралія, карацей. Увогуле, у прынцыпе, дзе чалавецтва рассялялася на новых нейкіх землях, там, дзе была свая экасістэма, чалавек побурыў яе. У розныя перыяды часу, гэта не абавязкова сучасны чалавек, знішчаная экасістэма, гэта прыклад Ісландыя, напрыклад. У яе была, у яе вельмі крохкая экасістэма, крохкая экасістэма была ў Аўстраліі, і ў Аўстралію адна з штук з рэчаў, якая была завезена альбо выйшла з-пад кантролю, гэта зайцатрусы, ну, зайцы, там па сутнасці. Вось, па-мойму, калі не кролікі, не калі не трусы, выбачаюся. Вось, не памятаю, хто з іх, але сутнасць такая. Дзе можна спампаваць, яе можна спампаваць у стыме, але яна як бы, я раю вам дадаць яе сабе ў віш-ліст, яна даступна ў стыме, але яны робяць плей-тэсты. Гэта, па сутнасці, зараз я просто доступ да плей-тэста, які ў мяне захаваўся. Я бы мог нават падзяліцца з вамі і даць квіток на плей-тэст, але чамусьці ён знік. У мяне літаральна было 2 яшчэ тікета на плей-тэст, але яны з'явіліся пазней, чым абвешчаны быў плей-тэст. Я думаў, што я ўжо прапусціў плей-тэст. Вось, потым яны з'явіліся, а потым зноў зніклі. Таму я не вельмі упэўнены, як гэта працуе.
Вось, я просто не тое, каб часта ў плейтэсты канкрэтна простым удзельнічаю. Таму звычайна проста распрацоўшчыкі даюць ключ на пэўны плейтэст, і там як свая версія тыпу схаваная ёсць, і гэта не самім стымом робіцца. О, дарэчы, у меня вось толькі што накапілася неабходная. Вось. І можна такім чынам у выніку пагуляць нават у плейтэст, але гэта прям ранні, гэта нават не дэма, гэта нават не бета нейкая, не ранні доступ. Гэта прям ранняя альфа. На здзіўленне яна якасная. Просто чаканні ў мяне былі зусім іншыя. Я шчыра не чакаў, што гэта будзе тое, што мы не будзем проста ў багі ўтыркацца кожны раз. Вось. Ну прям блакуючыя багі, якія не дазволяць нам гуляць абсалютна. Когда краш быў, але краш быў хутчэй за ўсё зноў жа з-за таго, што я карыстаюся OBS-ом, гэта ўсе стрымерскія хреновіны, якія з'яўляюцца, яны перашкаджаюць. Вось. А ў Ісландыі свая гісторыя, я пра Ісландыю трошкі пазней распавяду, але карацей з цытрусамі, калі вы не ведалі. У Аўстраліі ў гісторыі было дзве барацьбы з двумя жывёламі. Это эму, по-моему, птушкі такія, ну, двуногія просто бегаючыя птушкі. Яны літаральна абвясцілі вайну супраць эму. Я вельмі раю пачытаць аўстралійскую эмускую вайну, якую аўстралійцы прайгралі, каб вы разумелі. Там вайна, літаральна вайна. Яны армію адправілі на супраць птушак. І яму перамаглі ў гэтай вайне. Так, аўстралійская эмуская вайна, гэта прям смешна. Вельмі раю паглыбіцца ў гэтую тэму. А з зайцатрусамі яны змагаюцца як бы зараз, у іх ёсць абмежаванне, у іх ёсць патрульныя на мяжы, якія ўтрымліваюць зайцатрусаў у пэўнай лакацыі. Справа ў тым, што з-за таго, што трусы пладзяцца проста бясконца, у іх няма ні натуральных паляўнічых, якія, ну, на тэрыторыі Аўстраліі няма натуральных паляўнічых, якія маглі бы на іх паляваць. І вызначылася, што калі ты ў экасістэму дадаеш істоту, якая займае поўнасцю нішу і пачынае дамінаваць, то пакуль не з'явіцца хтосьці, хто будзе балансаваць гэта, экасістэма будзе парушана і ісці толькі ў бок. І ладна, калі бы трусы былі бы проста, ну, безабіднымі, не стваралі праблем. Але ў той колькасці, якой яны з'яўляюцца, яны па сутнасці ствараюць гіганцкую проста эрозію глебы і па сутнасці знішчаюць тэрыторыю. Вось такая праблемка як бы ўзнікае. Ось такая вы штука. А тэма з Ісландыяй, калі вы не ведалі, Ісландыя калісьці вы можете пабачыць гэта самае нейкія, можете зараз жа сабе для кантэксту адкрыць якую-небудзь фотку проста Ісландыя, і вы пабачыце, што там няма лясоў, напрыклад, абсалютна. Ёсць жарт у Ісландыі, што у Ісландыі карацей ісландскі жарт. Што рабіць, калі вы заблукалі ў ісландскім лесе? Вось прыкладна так панч пачынаецца. Працягу яго наступнае. Тыпу, просто устаньце, ну, падыміцеся, хопіць сядзець і азірніцеся навокал. Усё, вырашана праблема. Сутнасць у тым, што іх звычайна, ну, амаль няма леса. Лес вельмі мелкі, невялічкія, дрэвы вялікія не растуць і рэдкія, вельмі мала. Калі вы бачылі Death Stranding першы, гэта не жарт, вось так выглядае Ісландыя. Вось першы Death Stranding гэта літаральная Ісландыя. Гэта вы максімальны досвед атрымаеце ў гэтай гульні ад таго, як выглядае гэтая выспа. Справа ў тым, што раней гэта была вельмі зялёная выспа. Яна была поўнасцю пакрыта лесам. 98%, там больш, карацей, поўнасцю пакрытая лесам зямля. Як вы думаеце, што здарылася? Вікінгі. Вікінгі трапілі туды яшчэ 1000 гадоў назад і больш. І яны, што яны рабілі з лесам? Яны прывязлі з сабою скот дамашні, коз і іншае, каней, там, ну, вось падобнае. І наверх яшчэ яны з гэтага леса рабілі сабе свае, ну, гэта самае. Яны вырубалі лес, каб рабіць дамы, каб ладзіць сабе лодкі і гэтак далей. І гэта было літаральна месца іх перавалу далей на захад, калі яны адпраўляліся ў Грэнландыю і да Паўночнай Амерыкі. Вось, і яны гэта рабілі тыпу абсалютна спакойна, і ў выніку як бы тыя рэгулярнае, ну, насельніцтва, якое там рассялілася, ў выніку пакрыху знішчыла за 10, 200, 300 гадоў прыкладна яны знішчылі поўнасцю экасістэму, і зямля стала вельмі бедная, яна не можа адраджаць так лес, які яна расціла, ну, да халеры проста часу, мільёны гадоў дагэтуль. То бок, ну, зямля проста не здольная падтрымліваць гэты стан. Ось такая вось цікавая штука. Цікава, што я ваду не магу набіраць у лейку з ракі, што вельмі дзіўна, падавалось бы, так?
Вельмі відавочнае месца. Тут могла быць реклама збору на анучку Hail Mary. В сэнсе анучку. Што? А при чым тут Hail Mary? Я просто реально не упэўнены. Падаецца, Новая Зеландыя і ёй велічэзная папуга, які не лётае, і ён у небяспецы, бо тыя шкодкі занадта лёгка яго палююць. Ага, цікава. Шмат, я скажу, калі ідзе гаворка пра некантынентальныя штукі, тыпу там выспы, вось гэта ўсё. У іх ва ўсіх вельмі крохкія экасістэмы, якія з таго, што гэта выспа, экасістэма, якая натуральная была, яна вельмі залочана, ну, яна пабудавана вельмі вакол сябе, таго, што як оно можа быць пабудавана, так? І ў выніку любыя змены ў гэтай экасістэме, дадача любой жывёлы альбо расліны, раптоўна яе парушае, просто прям вельмі моцна. У нас, дарэчы, ўсё акрамя дрэва не вырашана. Так? Я магу яшчэ раз ляснуць здольнасцю? Магу. Не-не-не, гэта не то, што я жадаю. Я жадаю не паліць, я жадаю здольнасцю скарыстацца. Опанькі. Дрэва і лісы з'явіліся. Што, лісы зараз пайшоў атрад лісаў? Вы будзеце забіваць зайцатрусаў? Як гэта будзе выглядаць? Вось. Таму экасістэма гэта такая, штука прям складаная. І інжыніринг экасістэм гэта прям складаная рэч. Дарэчы, калі вы не ведалі, адна з самых вялікіх праблем зараз, калі не чулі, так? Адна з самых вялікіх праблем у сусветнай экасістэме, якую мы, падаецца, можам трапіць раптоўна, і гэта можа знішчыць чалавецтва нахрен. Гэта пчолы. Ось, калі вы не ведалі, што наш уплыў на экасістэмы паўсюль у выніку прыводзіць да таго, што пчолам іх становіцца менш. Іх папуляцыя, каб вы разумелі, іх папуляцыя зараз, каб я гіганцкія гэтыя лічбы без extinction, выміранне, так, яны не паміраюць, але іх колькасць знізілася нешта там у 3 разы, по-мойму. Нешта такое за апошнія літаральна за апошнія нейкія там 10-15 гадоў, карацей, папуляцыя гэтых самых, палінатар деклайн, вось гэта. Бла-бла-бла, 20-е стагоддзе экасістэмы. Вось, колькасць калоній пчол у Еўропе і Паўднёвай Амерыкі знізілася на 20%, на 25% і до 59%. То бок у Паўночнай Амерыцы на 60% стала менш пчол. У любых увогуле жывёлак, якія будуць апыляць. Без апылення не працуюць сістэмы любыя арашэння і захоўвання, вырошчвання ежы. Мы можам стыкнуцца з голадам значна раней, чым вы можете сабе ўявіць. Вось такая штука. Абсалютна катастрафічная сітуацыя. І гэта за перыяд, які там напісана, з 85 по 2005. Гэта назіранне ў Еўропе, то бок у Еўропе за 30 гадоў, так? У Амерыцы за 50 гадоў амаль назірання, то бок па сутнасці у нас хутка пачнецца крызіс недахопу вырошчвання гэтых самых, ну, па сутнасці раслін, які мы будзем есці. Мы з вами галадаць пачнем, ну, глобальна. Такая вось для вас нечаканая навіна, так я не думаю, што вы, хаця гэта якраз такі той самы стрым, на якім вы маглі пра гэта даведацца. Абсолютно жорсткая рэч, абсолютно. Так, Аўстралія. Катоў таксама прывезлі, яны моцна распаўсюдзіліся і масава пачалі забіваць эндэмікаў. Таму з пункту гледжання экалагічнай бяспекі, калі хто прапануе завесці новых жывёл ці расліны, якія будуць да халеры эфектыўныя, ну а што можа здарыцца, такіх людзей нужна моцна біць па жопе. Так, карацей, любыя змены ў экасістэме, інжыніринг экасістэм гэта супер складаная штука. Гэта складаней, чым прадказваць надвор'е. А я нагадаю вам, надвор'е не могуць нармальна прадказаць на тыдзень. І гэта супер складаная сістэма. Экасістэмы будаваць, замкнутыя экасістэмы будаваць прям гэта верх інжыніринга і гэта каб як складана. Трэба немагчыма улічваць немагчыма ўлічыць усе фактары, якія на гэта ўплываюць. Вельмі жорсткая хрень. Вельмі жорсткая. Ось гэта вам не ракеты ў космас шчыра будаваць і адпраўляць значна прасцей, чым гэтая херня. Пра жывёлак, якія распалажваюцца без натуральных паляўнічых. У Hail Mary гэта якраз такія жэрды сонца. Вось пра іх. Я зразумеў. Так. Тут палілі, што магчыма. Давайте адпачынак. У нас там дрэва не дарожчанае, яшчэ лісічкі не выйшлі паляваць.
А лисички не з'явилися? Тут не сидять? А чому лисички тут не сидять? А могли би. Далі ще здесь сотрус. О, зараз я ще більш зламана анімація, давайте. Є, ми обдимаємо ноги з сотрусу. Так, добренько. Давайте, насіння уже нормально, давайте матеріали просто нехай будуть. Так, это польем, раз такая справа. Їх это польем. Хоча воно нам не вельми потрібно. А, і воно далі, воно якби розповсюджується, але ніяк не розповсюджується, вельми дивно. Типу, територія росте, але... А, і правильно, воно насіння поверху видається в різні боки, і воно росте. Якби росте просто повольно. Так, польем тут. Тут так само не вельми. Ну что у нас с лисицами? Ну что, лисицы, вы там это знищаете их? Нормально? Все добре у вас? Правильно. Чекайте-ка, древо? Не, так, древо выращено, лисицы есть. Я, конечно, затрындился так, что не пропустил. Так, Elderberry. Притягивая вось якраз таки опыляльников. И ближайшие древа начинают давать больше насения. Добре. І воно навіть стабільне, зациклено. Усе добре, дерево може собі підтримувати. Хоч і не глядячи на те, що воно маленьке, але буде давати ради. Судовно. І все, може бути тут ще десь можна знайти рецепт який, але мені подається, що я вже досягнув максимуму, який можна. До докладення, мабуть, живелок? Ну, типу, ще якого-небудь місця. Я зараз шукаю такий зелений куфор, по сутності. Так. Здається, ні. До речі, дивно, що прогрес зверху амаль не просунувся, хоча ми там нормально так засадили. Хотя, з іншого боку, поглядеть на всю эту територію, тут озеленять і озеленять. Там просто есть некие ще штуки, хотелось бы открыть. Просто вот этот цикл, типу... мотылі, зайцетруси і... А, ось, опаньки. Ліса нападає. Все, мінус. Нем з'їла. Так. Мы могли бы поширить унику, это самое. Ну, просто ось, типу, засадить ось эту локацію ще. Ось, але агулом, мені вже є уявлення об гульні, тому мені не тільки воно прям потрібно. Ось, просто посидіти, подширить, побавити час, але я би ліпі відпочив, дав себе. Тому що горло криху першить і не спиняється, я ліпі дам відпочинок. На гэтым тады я буду вас покидати, я передам вас далей. Шукаю зараз, хто у нас там ще є. Зараз, і передам. Я не бачу. Ні, мені падається, нема, ми зробили максимум. Мені подобається, що коли у певних моментах яно так ось ми летим, але у певні моменти яно тільки поспіває доставати кромкача, і він одразу у кишеню кладеться, він там трошки зламаний такий, просто бицем би махаєш у всі байки кромкачом. О, до речі, ось це місце я не оглядів. Так, зараз ще ось це. Залазимо сюди. Шукаємо, як зламати гульню. Моя любимая. Так. Так. Глядите. По-перше, я летаю без кромкача, по-другое, я пролез за браму, за яку нельзя пролазить. Ось, мені сюди нельзя. Ой, блін, я зараз себе залочу. Так? Блін, питається, я себе вже залочив. Я реально, я забрався туди, куди не треба, і я ще є час, так, але я ждаю дати собі відпочинок. Ось, тому я буду скончувати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Я не вилечу, так? Не тримається. А, не, ух! Не-не-не, приземляйся. Давай, все, выбралися. Так, тут колодеж. Не, мне пытается... well hidden. Так. Ще локація далі протягується. Цікаво.
Добренька. Па выглядзе ўсё. Я не бачу больш ніякіх зеленых куфараў. Калі няма, то няма. Не схавалі нічога, не? Добрых выходных. І вам добрых выходных. Зараз усё. Мне падаецца, я ўсё даследаваў, што я хацеў. Не пабачыў, на жаль, яшчэ больш куфараў. І тут ёсць нейкія анлокі, тут можна тэарэтычна яшчэ калупацца ў смецці. Яно можа даць больш рэцэптаў. Ось, карацей, як бы я не закрануў усяго, прям не ўсё пабачыў, але для ось новае знайшоў. Упрыгожванне для дому. Хацелася б, каб упрыгожванне для дому было не толькі для сябе, а просто яшчэ нейкі геймплейны момант давала. Не ведаю, нейкія бафы, напрыклад. Вось, для таго, што робіш. Добренька, чат. На гэтым я вас перадаю. Вам я жадаю добрага дня, добрых вам выходных, добра вам адпачыць. Хто ўжо адпачывае дона, віншую. А для тых, хто яшчэ працуе і не скончыў працоўны дзень, тут засталося ўжо нічога амаль. Што там працаваць, правильно? Пятніца ўжо ўсё. Вось, добренька. Глядзім, хто ёсць. З вами мы бачымся ў панядзелак на Don't Start Together разам з магіччыкам і дзедам Максімам. І, дарэчы, да дзеда Максіма мы зараз і пойдзем. Вось, адпраўляемся да яго і якраз таки нагадаю яму, што ў нас будзе ў панядзелак. Добренька. Так. О, ён у Ведьмары 3. Добра. Дакладна, ён жа гуляе з перакладам. Так. Я забываюся, просто да яго рэдка я так рана скончыў, таму, звычайна, ён да нас завітвае. Дайцем да дзеда Максіма, добрага вам дня, і ў мяне ўсё, да пабачэння.